Ліцэй зараз, ліцэй, калі я там быў, это две розныя установы адукацыі. Які выбар мы мусім рабіць, это цяжкі выбар. А может помочь как-то мальчику? Калі сын прэзідэнта паступае сам, а вы хочаце, каб вашаму дапамаглі? Это было просто бомба. Вітаю сябры, мяне завуць Наста Роўда, вы на канале ТОК. І сённяшні наш госць гэта Ігар Варакса, чалавек, які 20 гадоў прысвяціў ліцэю БДУ, адной з найбольш прэстыжных устаноў адукацыі ў краіне, выкладаў там фізіку, астраномію, а ў перыяд з 19 па 21 год быў там дырэктара. Апроч таго, Ігар Варакса гэта кандыдат фізіка-матэматычных навук. Ігар, вітаю вас. Дзень добры. У чым феномен вось гэтага ліцэя? Таму што я сапраўды чула шмат захопленых водгукаў, і мне казалі, што адукацыю, якую давалі ў ліцэі, яна міжнароднага ўзроўню. То бок ліцэй БДУ можна параўнаць з нейкімі сусветнымі прыкладамі найлепшымі для таленавітай моладзі. Таму што там ад пачатку, і насамрэч это ўсё ішло на працягу доўгіх нават дзесяцігоддзяў, бо людзі, якія яго пачалі, яны не дыстанцавалі сябе ад вучняў так, як звычайна мы бачым у школе. Можа, так і правільна, можа, так і трэба. Тобто настаўнікі — это такія людзі, якія перадаюць веды, а дзеці іх атрымліваюць. А тут, калі умоўна табе 20 з нечым, там, плюс 30, і тут вучацца такія 16-18 гадоў дзеці. Пры этом яны ставіліся больш да нас як да студэнтаў, а не як да менавіта вучняў у школе. Таму вось, я думаю, праз гэта, праз тое, што это было не той, што проста перадача ведаў ад адной асобы да другой, а механізм такого супрацоўніцтва, і атрымалася вось это, што ліцэй стаў менавіта такім, якім яго ўсе ведаюць. Чаму вы пайшлі выкладаць у ліцэй, так? Таму што вы маглі акурат мелі ўсе магчымасці будаваць кар'еру там па навуковай лініі. І, магчыма, там было больш грошай, больш нейкіх там, не знаю, розных бонусаў. Навуковыя лініі і грошы — это рэчы трохі несумяшчальныя. Вось, асабліва ў тыя часы. Тут не такая справа. Насамрэч, для мяне, менавіта для мяне, это рашэнне было, в прынцыпе, даволі натуральным, з того пункту гледжання, што калі я паступіў у ліцэй, нічога не бачыўшы ў свеце, умоўна, жыў сабе ў Жодзіна, дагэтуль там па Беларусі ў розных месцах, цяпер у ліцэі вучуся, і мой свет быў так чыста беларускі. І той нават у іншых рэспубліках, умоўна, ў Савецкім Саюзе ніколі не быў. І якраз той час, который, тады, можна сказаць, 90-е гады на пачатку, калі только Беларусь стала незалежнай краінай, то стала мажліва, так, забачыць, што ў свеце ўвогуле робіцца. І менавіта, ліцэй, для мяне, это быў такі квіток, у свет, бо, ты можаш сваім розумам дайсці да таго, што ты там можаш паехаць на міжнародную алімпіяду, дзякуючы таму, што Беларусь уже незалежная краіна, на умоўны міжнародны турнір фізікаў, міжнародная канферэнцыя. Тобто, это ўсе мажлівасці былі, то так і працуй і вучыся. І плюс абмены розныя, і ў ліцэі ў той час мы сябравалі там з шведскай школы, катэдрал школы з Векша, такой горад невялікі у Швецыі. І, адпаведна, туды, з'ездзіўшы па абмене. Так кажучы пра 95-й год, такі несканчаны быў працэс, калі ты бачыш увесь свет, так? Тобто, паехалі да Швецыі, распавялі пра нас, сведа на нас прыехалі, пажылі трохі. Потым з'ехалі на міжнародныя турніры фізікаў, да Польшчы, дарэчы. Там пагулялі, пабачылі іншыя каманды. Потым паехалі на міжнародную алімпіяду, а это не блізкі свет Аўстралія, праз усе свет праляцеўшы. І ўсё это для мяне было звязана толькі з тым, што я атрымаў такую мажлівасць, бо я вучыўся ў ліцэі, і я ўзяў то, што он мне даваў. І я не то, што мусіў аддаваць назад, но это было адным з такіх падставовых прычынай, уласна кажучы, у ліцэй і вярнуўся, бо это такая удзячнасць.
Раскажыце пра вось гэты арганізм ліцэістаў, так? Туды трапляюць найлепшыя. Што там за атмасфера пануе? Што гэта за дзеці? Дзеці ж розныя бываюць, розных пакаленняў. Дзеці, якія былі ў 10-е гады, там, 20-е ці ў 90-е, это зусім розныя дзеці. І, А у чым яны прынцыпе, адрозніваюцца? ну, таму што пакаленні мяняюцца, у іх розныя інтарэсы. Раскажыце пра гэта. Я памятаю 90-е гады. Тобто это такое адкрыццё свету. І, у прынцыпе, можна сказаць, што ліцэісты, нават калі яны выходзілі з ліцэя, то яны падтрымлівалі стасункі уже будучы там ва універсітэце там, ці яшчэ дзе. Таму што насамрэч это такі цяжкі перыяд пераходу ва універсітэт з ліцэю, бо ты тут як бы умоўна ў сям'і знаходзішся, дзе ўсе свае, а потым ты патрапляеш умоўна у, не буду кепска казаць пра БДУ, ну, да прыкладу, патрапляеш, і там усё не так, як бы, там ужо ўсё па-іншаму. І з-за гэта там шмат хто з ліцэістаў пачатку добра пачыналі вучыцца, а потым у іх не ставала, бо як бы яны ўсё бачылі, ведалі, і тут на пачатку нават не цікава, а потым, калі становіцца цікава, ты ўжо не можаш, то есть такая праблема існавала. І гледзячы па ўсіх выпусках, якія далей прыходзілі, дзеці змяняліся, ну, з'яўляліся новыя тэхнічныя сродкі, которые ўплывалі на пакаленні, там, сацыяльныя сеткі, інтэрнэт, ну, у 90-е гады такого не было. Але ўсё адно сэнс быў такі, яшчэ калісьці закладзены на пачатку, таму што калі толькі ліцэй стваралі, ну, это я ведаю только па апавяданнях тых, хто гэтым акурат займаўся, што была праблема, окей, да нас прыходзяць дзеці на 2 гады. І яны шыбка сыходзяць. І як зрабіць так, чтобы, ну, каб гэта не было вот таким просто часовым таким прамежкам некім. Прыйшлі, адвучыліся, сышлі, як это ўсё паспрабаваць іх сабраць разам, каб іх была, ну, агульная мэта, каб яны ўсе добра адзін да аднаго ставіліся. І это было ўсё вырашана праз такі карагод такіх традыцый, якія пачыналіся ад верасня і аж да мая месяца. Тобто пачыналася ўсё з карапузаў, потым візіткі, класы себе прадстаўлялі, Новы год, дзень народзінаў ліцэі. І так это ад свята да свята, тур трапа у верасні, а на пачатку яшчэ і ў маі была. І вось гэта розныя такія падзеі, яны сабіралі, ну, вот, спачатку абсалютна незнаёмых дзяцей, бо як бы ты прыходзіш, і это не тое, што ў школе ты заўсёды са сваім класам ідзеш, ты ўсіх уже ведаеш, табе нічога не трэба нікому даказваць, і ўсе ўсё ведаюць. А тут ты прыходзіш, і там, ну, на 20 чалавек, якія таксама, як і ты, нікога не ведаюць, прыйшлі, штосьці чулі пра ліцэй, можа іх там бацькі сказалі, трэба паступаць, вучыся, можа самі прыдумалі это. Але далей што? І вот трэба гэтых 20 чалавек, якія ніколі ў жыцці сябе не бачылі, паспрабаваць зрабіць так, каб праз 2 гады, калі яны выпускаліся, яны ўжо жыць адзін без аднаго не маглі. Это было акурат на пачатку вось праз гэтыя традыцыі, праз то, што за 2 гады ты не можаш пасля існаваць, і ліцэісты ходзяць на святы не толькі на дзень, калі ўжо выпусціліся. Яны ходзяць не на візіткі, на дні народзінаў, вядома. Вось. Ну, асабліва раней так было. Што даваў ліцэй апроч ведаў, так? Ці прышчапляў ён крытычнае мысленне, ці спрыяў ён вальнадумству, там, ці свабодалюбству? Як гэта выглядала? Калі так паглядзець, то калі да цябе ставяцца як да партнёра, а не як для таго, каго трэба навучыць, то, адпаведна, ты можаш выказваць свае думкі, табе ў адказ іншыя. Асабліва, ну, это што тычыцца гуманітарных прадметаў. Зразумела, што па фізіцы там, ці матэматыцы там цяжка выказаць крытычную думку наконт якой-небудзь тэарэмы ці закона Ньютона, умоўна. Але калі мы кажам пра такія гуманітарныя прадметы, то чаму не? Ну і плюс свабода, якая была, асабліва калі я там вучыўся, на той момант, это было нешта неперадавальнае. Таму што як бы потым уже этого не было, бо ўсё-такі нормы, правілы, акрэдытацыі, яны даводзяць да таго, што установа адукацыі ўсё-такі больш становіцца забюрократызаванай, а мне пашчасціла вучыцца акурат тыя часы, калі это яшчэ было можна трохі
даць рады і без гэтых розных сістэмных рэчаў. Напрыклад, я у 11 класе, калі ўжо быў, не хадзіў у ліцэй, напэўна, недзе з студзеня да мая. Так можна было? Ну, апынулася, што можна. Ну, трэба, конечно, было трохі прыкласці намаганняў. Ну, умоўна кажучы, вось такі календарь. Так, спачатку, трэба рыхтавацца да рэспубліканскага турніру юных фізікаў. Окей, это ў лютым. Мы хадзілі у БДУ рабіць эксперыменты. Прычым, это было, я просто не уяўляю цяпер так. Нам давалі нашы настаўнікі, казалі, ну, вот падыдзі туды, там, у тую лабараторыю, і ты сядзіш і праводзіш эксперыменты. Мне там, умоўна, мне было пару задач там з вадкім азотам, яшчэ штосьці. Ніякіх правіл бяспекі, нічога, я проста ў шоце. І ты сядзіш, робіш, это цікава, ну, але пры гэтым ты не можаш хадзіць у ліцэй, ты ж заняты. І, умоўна кажучы, ну, я тады акурат быў у нашай камандзе капітанам, і я аднойчы пракраўся да ліцэя, мне там нешта было трэба высветліць. І вот я так стаю пры раскладзе, уже, і тут гляжу, адзін настаўнік з кафедры фізікі ідзе, а я ўжо на той момант дзесьці так, это быў канец студзеня, пачатак лютага, я ўжо месяц не хадзіў увогуле ні на што. Мне было толькі, хацелася перамагчы ў гэтым турніры ліцэйскім, рэспубліканскім і з нашай камандай, і ўвогуле я ўвесь свой час траціў там ці ў БДУ, ці ў бібліятэках. Ну, окей. І потым я так уже са сцяной зліўся, стаю перад раскладам, і ён так ідзе, Владимир Олегович Богомолов так побач со мной, каже, Варакса не ходит на занятки. Ну так, нібыта не мне. А на совете уже думают его отличать. Ну и далее пошел. Як бы информацию передал, при этом ніяких там тобі, ах ты, раз таки, ты... Ну, пришли до директора и высветлять одну. Ну, окей, я это принял до уваги. Ну, але там было литерально 10 дзён до этого республиканского турнира юных физиков, и карацей. І хацелася ж перамагчы, думаю, дайце мне тыдзень, можа, перамагу не будзеце мяне уже вытураць з ліцэя. Окей. Ну так пашчасціла, што наша каманда перамагла. Окей, і ты такі думаеш, ну все, цяпер уже я пайду ў ліцэй. А так раз, а там уже рэспубліканская канферэнцыя на пачатку сакавіка. Трэба за даклад падрыхтаваць. І зноў такі я туды-сюды. Ну неяк там ізноў, ну там дыплом узяў, добра. Потым думаеш, ну цяпер уже сакавік, другая палова, можна да ліцэя пайсці. А там тады яшчэ былі такія рэчы, як Соросская алімпіяда. І акурат паўдзельнічаўшы ў ёй, я перайшоў на фінальны тур, і была яшчэ рэспубліканская алімпіяда. І ў нас зборы акурат з'явіліся перад рэспубліканскай алімпіядай. Абавязковыя рэчы. Ідзеш на зборы, 2 тыдні да ліцэя не ходзіш, займаешся падрыхтоўкай. Потым і Соросская алімпіяда. Потым міжнародная канферэнцыя ўжо ў красавіку. Потым да нас шведы прыехалі. Ну, што ты будзеш рабіць? Трэба ж іх неяк там бавіць, туды-сюды вадзіць, паказваць Мінск. Потым ты едзеш да шведаў. Потым ты прыязджаеш, у цябе яшчэ тыдзень да канца навучальную году, але там уже міжнародны турнірных фізікаў, і зборы на яго пачынаюцца. І ў выніку, так я такі ў маі пару разоў схадзіў, і ўсё. І я не ўяўляю, што так мажліва было б, напрыклад, нават у 10-е гады, там, да нават пасля 2000-х. Это уже была не тая сістэма. Ну, тобто, это была уже установа адукацыя, хай сабе з традыцыямі, але ўсё ж такі это была установа адукацыі, добра ўбудаваная ў сістэму адукацыі Рэспублікі Беларусь. Там уже такія жарты не праходзілі, напэўна. Не, а я, адпаведна, мне пашчасціла вучыцца ў такія часы, калі так можна было. Раскажыце, як вы сталі дырэктарам ліцэя? Ну, просто стары дырэктар вырашыў, што яму это ўжо было нецікава, таму мне прапанавалі. Так што тут нічога асаблівага няма. Вам гэта падабалася? Ну як, ты ж працуеш в той самай установе адукацыі. Можна якія-небудзь мэты для сябе паставіць і спрабаваць іх вырашыць. Так што, в прынцыпе, так. А што вы сабе паставілі за мэту? Ну, напрыклад, мне хацелася зрабіць, каб настаўнік быў больш паважаным, як бы, все-таки, калі мы кажам пра 90-е умоўна, так, то яшчэ з савецкага перыяда настаўнік, это было збольш, ну, штосьці такое, да чаго ставіліся з павагай, што вот. А потом патроху это все сышло. Ну, хто такія настаўнікі? Зарабляюць не так шмат, вось, працуюць за капейкі.
але при гэтым калі падумаць так, што ў іх адпачынак там 2 месяцы там ці 3 на вакацыях, яны ж чым яны там займаюцца? З аднаго боку, як бы не хочаш туды ісці за тое, што там не так багата як бы і недобра плацяць, з іншага боку такая, ага, яны ўсё роўна нічога не робяць, ну а потым яшчэ з'яўляюцца розныя іншыя там дадатковыя у сістэмы адукацыі патрабаванні да яе, а потым з'яўляецца тое, што ты мусіш там яшчэ запоўніць десятак розных паперак, і это потым ідзе, і ўсё это накладваецца у выніку, напэўна, к 20-м гадам, ну, уже нічога такого не засталося, і настаўнік увогуле, мне падаецца, у грамадства нашего это такая постаць, якая, ну, варта павагі, так? І, ну, так было, напэўна. Таму, адпаведна, ну, што можаш ты ў гэтым выпадку зрабіць? Ну, мне хацелася вот адразу тое, што я спрабаваў зрабіць і зрабіў, это тое, што усім нашым настаўнікам, асабліва, умоўна, класным кіраўнікам, якім цяжэй за ўсё працуецца, мы зрабілі вот страхоўку медыцынскую, і, адпаведна, яны маглі карыстацца з гэтага. І нідзе ў школах такога не было, БДУ нават не было, і мне падавалася, вот, ну, это варта таго, каб, ну, калі ты працуеш уже на пасадзе дырэктара, то трэба такое штосьці зрабіць. Ну, я зрабіў. А сапраўды, чаму? Таму што я вось, гледзячы нават на маіх бацькоў, для якіх настаўнік быў, ну, велічынёй, то бок вялізным аўтарытэтам. Там былі зборы былых выпускнікоў школы там праз 40 гадоў, і яны з такім захапленнем, удзячнасцю і павагай ішлі да гэтай ужо, ну, зусім такой старенькай настаўніцы. Куды гэта знікла? І чаму неяк тады ўдавалася гэты аўтарытэт выбудоўваць? Ураўнілаўка, яна працуе так, што, ў прынцыпе, што настаўнік, што любы іншы чалавек, які іншай сцежкай там у жыцці пойдзе, яны, ў прынцыпе, не былі так разнесены па сацыяльным статусе. І нават настаўнік быў вышэйшы статус меў. Як бы веду, пераклаў, давёў да таго, што хтосьці стаў спецыялістам і так далей. А потым, ну, калі пачаліся 90-е гады і так далей, то, я думаю, акурат такі статус маёмасны, ён стаў ужо моцна уплываць на то, як людзі ставяцца да сваіх суседзяў. Я уже тлумачыў, то не буду паўтаряць, што вот настаўнікі не маюць таго, сяго, робяць яшчэ пры этом лайдачаць летам. Ну і такім чынам это ўсё і патроху знікла. Як вы лічыце, вось хто адказны за тое, што ў нейкі час, ну, вось з'явілася гэтая прымаўка, так? Няма дарогі, ідзі ў педагогі. У універсітэта Максіма Танка, ну, жудасная рэпутацыя. Ну, маўляў, вось двоечнікі ідуць туды, таму што, ну, больш ні на што не здатныя. Чаму так склалася? Хто адказны за гэта? Чаму на нейкім узроўні, не ведаю, дзяржава, ну, не падтрымала, ці яна проста не зацікаўленая была ў тым, каб перадаваць далей веды маладым пакаленням. Таму што, ну, калі глядзець лагічна, то настаўнік – гэта адна з найважнейшых прафесій, таму што ад іх залежыць будучыня. То бок яны наўпрост гэтую будучыню гарантуюць краіне. У прынцыпе, ўсё з таго самага ідзе, таму, ну, няма дарогі, ідзі ў педагогі, ну, напэўна, адтуль і ўзялося. Іншая справа, што ў кожнай краіне па-рознаму, і, напрыклад, ёсць краіны, дзе статус настаўніка больш цэніцца, ну, мы проста ідзем па сваім шляху. Напрыкладу, Фінляндія, так, там, не ведаю, як зараз, бо апошняя статыстыка, якую я бачыў, это я, калі цікавіўся, это было гадоў там 5 таму, і чытаў я падручнікі, акурат кнігі па там, як яны пізу пішуць, і там было пра сістэму адукацыі. Каб ты стаў настаўнікам, ты мусіш не проста прайсці праз вышэйшую адукацыю, але абавязкова магістарскую дысертацыю абараніць і гэтак далей. Ну, у іх у культуры нават так ставяцца да педагогаў, адпаведна, што там акурат кніжкі, якія там у школе вучаць, там таксама педагогі, адна з базавых апавяданняў, там яшчэ у сярэдняй школе, там акурат пра настаўнікаў. Ну, тобто, там усё такое, і это прыводзіць да таго, што як бы сама нацыя цэніць сваіх педагогаў да такой ступені, што, ну, аднойчы там акурат прыязджала да нас дэлегацыя, ну, не да нас у ліцэй, а да міністэрства з Фінляндіі. І тады яшчэ першы дырэктар ліцэя Жук Александр Иванович акурат быў там намеснікам міністра. Это яшчэ ў тыя часы. І вось дэлегацыя з Фінляндіі, там міністр і нейкі такім памочнік міністра, нейкі хлопец, такі малады, гадоў там 20. Потым Александр Иванович проста распавядаў, як это было. Ён такі запытаў, а як так вот такі малады
і памочнік міністра. Ну, як бы, это ж статус, ну. А гэты хлопец скажа, ну, я, канешне, хацеў паступіць на педагога, но не хапіла балаў, таму, ну, што цяпер працую памочнікам міністра. Ну, як бы, вот розны статус, так? Таму, можа, наступным годзе пашчасціць, здам эти іспыты, і тады ўжо дакладна стану педагогам. Ну, таму, ну, розныя краіны па-рознаму. Кажучы пра ўзровень заробкаў, ён моцна адрозніваўся ад там прынятых у звычайных школах, гімназіях, У сэнсе? у ліцэі. То бок выкладчыкі, настаўнікі больш зараблялі, чым там у Не, ну, сярэднестатыстычных гімназіях. Ну, я думаю, так, але пра што это робіцца, як это робіцца, праз што. Тобто, калі ты працуеш на, ну, это ж дзяржаўную установу адукацыі з тарыфнай сеткай, якая прынята ў дзяржаве, і таму ты проста, ну, вышэй за галаву не скочыш. Вядома, там ёсць настаўнікі вышэйшай катэгорыі ці настаўнікі метадыстаў, іх, адпаведна, ёсць пэўныя даплаты да акладу. Умоўна кажучы, настаўнік без катэгорыі і настаўнік вышэйшай катэгорыі за тую самую пагадзінавую аплату, ну, за толькі самая колькасць, такую самую колькасць гадзін, ён будзе атрымліваць настаўнік вышэйшай катэгорыі ў 2 разы больш, чым настаўнік без катэгорыі. Такім чынам, калі ты стартуеш у сістэме, то ты практычна нічога не маеш, ну, заробкі вельмі малыя. Потым, зразумела, там, калі ты атрымліваеш перш, там, ну, нават другую, там, или ці ўвогуле вышэйшую катэгорыю, то, зразумела, заробкі трохі падвышаюцца, а калі ты ўжо стаў настаўнік метадыст, то там яшчэ трошкі больш. Але да гэта такая сцежка доўгая. І не кожны яе пройдзе, так? То можна прыйсці да школы і пачаць навучанне. Можна любіць дзяцей, можна... Але пры гэтым, ну, калі ты маеш магчымасць знайсці сябе ў іншай сферы з лепшым вынаграджэннем, то які сэнс? І, адпаведна, не ўсе даходзяць да тых вышэйшых катэгорый. А ў ліцэі было трохі па-іншаму, бо ну, у нас, па-першае, былі настаўнікі, якія былі з універсітэта, так, это супрацоўнікі Беларускага дзяржаўнага універсітэта, настаўнікі, якія пачалі яшчэ свой працоўны шлях там у 90-е гады, адпаведна, у іх ужо былі ўсе тыя вышэйшыя катэгорыі і метадысты, але былі і маладыя настаўнікі. І ў гэтым сэнсе, ну, другім фактарам, які можа дапамагчы падняць заробак настаўніка, ну, это была дзейнасць, якая была накіравана на паступленне ў ліцэй БДУ, там вечаровы ліцэй, якім навучалася дзяцей больш, чым у ліцэі БДУ. То, умоўна кажучы, у ліцэі у нас вучыцца у 2 паралелях, можна так сказаць, 540 чалавек на максімум, ці там 480, калі па 20 чалавек. А тут у вечаровым ліцэі 900. Ну, тобто, дзяцей значна больш. І там акурат мы маглі фарміраваць заробкі з пункту гледжання больш-менш адэкватных коштаў, якія дазваляюць зарабіць больш, чым сярэдні заробак пагадзінавая аплата, якую ты можаш мець у дзяржаўнай сістэме адукацыі. Таму менавіта праз гэта, ну, я думаю, што трошкі было лягчэй у ліцэі БДУ працаваць, калі ты мог працаваць у дзённым ліцэі, навучыць ліцэістаў, а потым пайсці і дапрацаваць трошкі ў вечаровым ліцэі. Наколькі ўвогуле элітным лічыцца ліцэй БДУ? Ну, цяпер, напэўна, а можа і сапраўды цяпер таксама лічыцца. Я не ведаю. Там жа заўжды, напэўна, было, калі не, то папраўце мяне, шмат дзяцей бізнэсоўцаў, чыноўнікаў. Не магу сказаць, мне здаецца, не. Ну, як бы, ад таго моманту, як я вучыўся, мне яшчэ ў 90-е гады, так, было дзіўна, розныя такія, ходзяць плёткі, там, нібыта, вось, у ліцэй БДУ, можна там неяк там паступіць, там, ну... Па-бладзе. О, так, сапраўды. Калі сам маеш досвед трохі іншы, то як бы я не лічыў, што так можна, бо, ну, уся моя натура тады этаму супярэчыла і не прымала гэтага, і, шчыра кажучы, сярод сваіх тых аднакласнікаў, з якімі вучыўся, я нікога такога не бачыў. Таму мне падавалася, што это больш такія нагаворы там і так далей. Вось. І зусім іншы прыклад, там, умоўна, кампаніі, якія ўжо я праводзіў. А праводзіў я 2 кампаніі. І мне было заўжды цікава, як оно само адбываецца, бо калі ты вучань, окей, ты сам ведаеш свой досвед, ніяк не карелі вот этой плёткі і усе з тваім досведам, я просто это адкідваю як нереальны варыянт. Іншая справа, ну, наконт эліты цяпер, што адбываецца, калі
ты складаеш заданні, то і мне давялося складаць заданні па фізіцы. Окей. Тады ўжо Геннадзій Владзімірович не быў дырэктарам ліцэя, але як бы мы з ім размаўлялі, і ён мне кажа: вот будзеш складаць, да цябе прыйдуць і будуць патрабаваць заданні і ўсё такое. І я думаю, ну все, трэба неяк падрыхтавацца. І я, карацей, падрыхтаваўся, і з 8-7 году до 19 да мяне так ніхто і не прыйшоў. Нарэшце, не самая прыемная справа у дырэктарскай рабоце, да, займацца уступнай кампаніяй. Зараз я ўвесь час адвакатам быў таго і прапанаваў, каб это рабілася ўсё ріксам. Бо, па-першае, працуеш багата, робіш ты уступныя спыты, потым не спіш, правяряеш іх, і было б добра, калі б это ўсё можна было як ЦТ аддаць на аутсорс. Але ўвесь час все неяк не атрымлівалася. І таму, калі я ўжо стаў дырэктарам, то, адпаведна, трэба было праводзіць эту уступную кампанію. І у 20-м годзе я акурат хацеў, мне было цікава, я хацеў праверыць, як яно адбываецца насамрэч. Ці праўда, што вот такія плёткі ходзяць, цяпер-то я ўжо буду ведаць, да мяне ж, напэўна, хтосьці прыйдзе. І сапраўды, пашлі. Это было так дзіўна. Розныя людзі, там, не ведаю, нейкія пажарнікі, хтосьці адкульсьці. Я іх ніколі не бачыў, і тут прыходзяць такія з візітам. Добра, окей. Это была самая лепшая уступная кампанія. Я не ведаю, што было дагэтуль, умоўна кажучы. Я з таго пункту гледжання ніколі не глядаў, это все не глядзеў. Але ў 20-м годзе той, што мне моцна дапамагло, што акурат Мікалай Лукашенко захацеў паступаць у ліцэй БДУ. Чым дапамагла? Як? Напэўна, была такая думка, што раз ён падаў дакументы, і мы, напэўна, будзем самі яго не прасоўваць. Карацей, да мяне ніхто не звяртаўся з адміністрацыі, ніхто. І калі хтосьці прыходзіў і пачынаў, вот тут надо, можа, там памочь. Я кажу, слухайце, ведаеце, Мікалай Лукашенко паступае ў ліцэй БДУ в этом годзе, вы, напэўна, чулі. Так ведаеце, за яго ніхто не просіць. А вы хочаце, чтобы за вашего дзіцёнка мы тут штосьці рабілі, калі сын прэзідэнта паступае сам, а вы хочаце, каб вашаму дапамаглі? Это было просто бомба. Усе, окей, і все, і пайшоў. І так, было некалькі чалавек такіх, чалавек, можа, там, я за ўсю кампанію, там, 5-10, напэўна, вот в этом. І это была такая моя, такая дежурная фраза, што я ўсім казаў, і на ўсіх это дзейнічала просто супер. Это была выдатная рэч, я вельмі ўдзячны Мікалаю, што ён у тым годзе паступаў. І што за яго ніхто не прасіў. Ён па звычайнай працэдуры ішоў? Так. А як увогуле гэта выглядае? Там поток? Як это выглядала, я б сказаў. Я б это сказаў, як это выглядала, бо, адпаведна, зараз жа ўсё па-іншаму. Бо зараз акурат спраўдзілася мая мара, што уступныя іспыты праводзяцца па агульных заданнях, якія, адпаведна, ў ліцэі ніхто не распрацоўвае. І это такая палёгка, я шкадую, што это не здарылася раней. Але у тыя часы мы рабілі, адпаведна, у нас быў сайт адмысловы для паступлення, туды кожны абітурыент мог падаць заяўку. Мы апрацоўвалі это ўсё ў электронным выглядзе. Можна было нават падавацца на некалькі розных накірункаў, на некалькі профіляў адукацыі адначасна, і потым, адпаведна, здаваць больш іспытаў, чым, напрыклад, так звычайна 2, а можна было 3 і паспрабаваць адразу на 2 профілі паступіць, на які, можа, на якісь пройдзеш. І такім чынам больш шансаў мелі тыя дзеці, тыя абітурыенты. І потым, што мы яшчэ зарабілі, чаго, ў прынцыпе, зараз няма нідзе, і нават на ЦТ няма. Тобто мы доўга да гэтага шлі. Увесь час, калі людзі кажуць, што ізноў-такі паступленне па блату і так далей, той, што увесь час это было вакол ліцэя. Я спрабаваў, это калі яшчэ намеснікам быў, зрабіць такую сістэму, якая была бы вельмі празрыстая, нават больш празрыстая, чым ЦТ. Бо на ЦТ ты здаеш, потым атрымліваеш сертыфікат, в прынцыпе, ты не видишь, ты не пабачыш ты сваю работу, нічога такого. Мы зрабілі такую рэч, што кожны абітурыент меў свой асабісты кабінет, і больш за тое, все заданні, якія ён рабіў, былі адсканаваныя, і
пасля расшыфроўкі яны былі размешчаныя ў яго асабістым кабінеце. Тобто абітурыент не толькі мог просто пабачыць, ну столькі балаў. Мы рабілі так, што кожны абітурыент бачыў всю сваю работу дасканала, правереную. І таксама это было такім спосабам адпавесці на тыя, можа быць, якія закідоны, што вось, а як бы дапамагчы, як вы это думаеце? У нас усе работы скануюцца, потым вучань бачыць, ён ведае, што ён напісаў так і так, а мы яму ацэнім это, і што ён з такімі ведамі будзе ў ліцэі вучыцца, што яго работу накруцілі яму балы там ці што? Ну не, так не працуе. І карацей, вот это так вот одна позиция, ну и плюс 20-й год мне дапамог вельмі моцна Миколай. Это отбило всякие такие спробы, а может помочь как-то мальчику, ну там неважно. Вот. Мне было цікава, я побачыў, так, сапраўды ёсць спробы. Ну мне так падаецца, што і іншыя дырэктары падыходзілі, у іх былі сваі як бы спосабы адмаўлення такім прапановам. Да рэчы, колеш не адзіны з сям'і Лукашэнкаў, хто вучыцца, не давучыў, ён і не прыйшоў у ліцэй. Ну, я так? Его нават не бачыў. Ён так. толькі паступіў, але дакументы, я так разумею, забраў. Там вучылася сярэдняя дачка Дмітрия Анастасіі, пасля яшчэ малодшая Дар'я таксама паступіла. Яна разам з ім паступала і паступіла, так. Як Анастасія сябе ставіла ў ліцэй? Ці было да яе асаблівае стаўленне? У яе было ўсё супер, і мне падаецца, што ёй падабалася у ліцэі. Яна вучылася, калі я быў уже дырэктарам. Асабіста з ёй я не сутыкаўся, таму мне цяжка сказаць, што яна думала пра ліцэй, але калі ўжо ў нас быў выпуск яе класа, бо яна сышла у 20-м годзе, але калі яе клас выпускаўся, яна папрасілася, каб прыйсці на выпускны са сваім класам былым. Я думаю, калі б ёй не падабалася, яна б не прыйшла. Як вы думаеце, чаму яны ўсе ўтрох забралі дакументы? Ну, я не ведаю. Цяжка сказаць. Як бы ніякіх праблемаў не было. І я думаю, што, умоўна кажучы, і Дар'я, калі яна паступала, то яна ж паступала не таму, што, вот, умоўна кажучы, Анастасія прыходзіць дадому такая і кажа, які ліцэй, такое месца, куды ўвогуле вяртацца не хочацца і так далей. Не, я думаю, што менавіта жаданне паступіць было простое, што там, ну, у ліцэі файна. Іншая справа, што палітычная абстаноўка так склалася, што далей, напэўна, это было уже немажліва, но не з пункту гледжання ліцэя, но я думаю, это асабістае рашэнне было прынята. А якая атмасфера ў 20-м панавала ў сценах ліцэя? Што адбывалася? Як выкладчыкі там існавалі, так, у межах ўсёй гэтай палітычнай напружанасці глобальнай? А ў 20-м годзе не было атмасферы ў ліцэі, бо як пачалася пандэмія, мы сышлі на дыстанцыйнае навучанне, што было на той момант немажліва ў сістэме адукацыі у школу. Але мы як бы зарабілі сабе такую мажлівасць, і адпаведна это было цікава, таму што як оно вучыцца дыстанцыйна, это даследаванне, мы там праводзілі апытанні і дзяцей, і настаўнікаў, што, якія праблемы, ладзілі спецыяльныя такія курсы ўнутрэнныя. Тобто мы былі заняты больш вот этой справай, плюс яшчэ у часы пандэміі вот эта кампанія уступная. Але з пункту гледжання самой уступнай кампаніі ўсё было онлайн, акрамя уступных іспытаў, то это было нормально, як бы працавала некалькі чалавек, настаўнікі і дзеці вучыліся дома, ну, ад самого красавіка і до мая месяца. І потым у 20-м годзе ізноў-такі, калі пачалася новая хваля коронавіруса, то мы таксама сышлі на дыстанцыйнае навучанне, недзе ў кастрычніку і лістападзе, і это працягнулася аж да студзеня. Таму, як бы, ліцэй як такі, это такі 20-й год, калі у ліцэі амаль нікога не было. Ну, а падчас уступных іспытаў, вось, а потым, адпаведна, ну, 20-й год это, адпаведна, выбары летом, ну, і зноў-такі. Это все было летом, а потым у ліцэі, ну, як і ў БДУ, все там было аднолькава.
Дарэчы, як вы думаеце, вось такі парадокс, выбары сістэме забяспечваюць сілавікі з аднаго боку, а з іншага боку настаўнікі, якіх масава прымушаюць фальсіфікаваць выбары. Але пры гэтым бонусы ад гэтага атрымліваюць толькі сілавікі, а настаўнікі ніякіх плюшак за такую паслугу рэжыму не атрымалі ніяк, ад слова ніяк. Я тут не пагажуся, чаму настаўнікі, потому што не толькі настаўнікі, умоўна кажучы, калі паглядзець па выбарчых камісій, якія былі вядомыя склады, то здаецца, хоць большасць была ў школах, але школы не ўсе забяспечвалі вот этой самой выбарчай камісіі. Просто тое, што камісія даволі часта ў школе адразу кідае цень на школу. На школу, так, і на тых, хто ў ёй працуе. У ліцэі таксама быў выбарчы участак. А хто там быў? Хто там быў, раскажыце? Завод «Крыстал». І адпаведна, тут я думаю, што ў шмат такіх выпадках такое самае, што і ў нас у ліцэі было. Тобто у нас выбарчая камісія працавала, напэўна, з сярэдзіны нулявых гадоў. Але это не ліцэй быў. А менавіта завод «Крыстал», яны побач там, яны прыходзілі, бралі сабе кабінет, там рабілі сабе гэтае месца для галасавання і праводзілі ўсё, што на выбарах робіцца, і ў тым ліку падлік галасоў, і потым сыходзілі, і больш іх ніхто не бачыў. А вам прапаноўвалі калісьці далучыцца, стварыць сваю камісію ліцэйскую? За маім часам не было такога. Раней, я думаю, таксама не. Бо у нас нават Беларусі не было. А БРСМ? БРСМ быў. Это ж больш такое дзіцячае групаванне. Таму БРСМ быў, а Беларусі, штосьці было, але это была такая полуфармальная з'ява, якой ввогуле, калі я працаваў, то не існавала. А як выкладчыцкі калектыў успрыняў тую ж навіну, што, напрыклад, да нас ідзе Коля Лукашенко, так што нам трэба будзе выкладаць самаму важнаму студэнту краіны, навучэнцу? Калі адразу Коля Лукашенко, то можа, напэўна, хтосьці б спужаўся і ўсё. А тут у нас уже была Настя цэлы год, і все так паглядзелі, нармальна, І такім чынам это ўжо не было так і страшна, і там дзіўна, бо, паглядзеўшы на Настю, то все паглядзелі, нармальная дзяўчына, здольная, займаецца, вучыцца. Окей. Таму это не моцна ўсіх спужала. Нейкіх там такіх страхаў-жахаў, напэўна, не было. На хвалі пратэсту 20-го хтосьці з выпускнікоў ліцэя БДУ стварыў ліст супраць гвалту, супраць фальсіфікацый. Ці былі для ліцэя пасля нейкія наступствы? Як хтосьці. Там некалькі тысяч падпісала. У сэнсе хтосьці стварыў і шмат падпісаўся. Там, дарэчы, неадназначная была такая рэакцыя на гэты ліст, нават сярод супольнасці. З аднаго боку, было жаданне напісаць гэты ліст, як такі пратэстны выклік, а з іншага боку некаторыя там казалі, што можа не варта это рабіць і гэтак далей. Да мяне звяртаўся летам прарэктар з такімі просьбамі, можа неяк паўплываць на тое, каб, можа, этого ліста не было. Это першы прарэктар на той момант. Я павёў, што я зараз у адпачынку і з'язджаю, і, карацей, потым выключыў тэлефон, і больш да мяне ніхто не звяртаўся. А ліст выйшаў, так, і даволі шумна быў. Бо пасля гэта акурат багата лістоў, хто пачаў пісаць. Як вы лічыце, гвалт у нейкім выглядзе ў выхаванні, ён дапушчальны? Я ўвогуле супраць гвалту, таму мне цяжка сказаць, дапушчальны ён ці не. Адзінае, можа, напрыклад, пэўная ступень прымусу ёсць заўсёды. Ёсць такія тэорыі адукацыі праз гульню. З дзецьмі это ўсё яшчэ збольшага працуе, але чым далей мы ідзем, тым больш это ўсё... Ёсць пэўны такі ўзрост у людзей. Калі мы ўжо становімся дарослымі, мы самі адказваем за свае рашэнні, і звычайна чалавек сам мае такі ўнутраную матывацыю, ён штосьці робіць, адукуецца сам па сабе. Дзеці, ім трэба стварыць спрыяльныя ўмовы, але все-таки это збольшага, каб не адбіць ахвоту, каб ім яшчэ хацелася, не проста што
мы іх так завучым у дзіцячым садку, што яны ўжо потым будуць, і школа ім уже будзе не мілая. Тобто ёсць такая пэўная мяжа, ну, недзе ў падлеткавым узросце, напэўна, дзе акурат трохі прымусу, мне падаецца, патрэбна, бо акурат у гэтым часе яшчэ не такія эмоцыі, часта так, яны больш моцныя, чым халодны розум, там, ну, не ведаю. І калі это назваць гвалтам, то, ну, напэўна, не ўсе падлеткі вучацца так, як бы, па сваёй уласнай ахвоце, так. Все іншыя формы, я лічу, увогуле недапушчальныя. Ну, это не залежыць ад таго, хто з'яўляецца крыніцай таго гвалту, так. Это можа быць і гвалт з боку сістэмы, з боку настаўніка, і таксама і сябры свае, ну, умоўна, сябры, так, калегі, хто вучыцца ў адным класе, аднакласнікі, яны таксама могуць быць прычынай, ці хто вучыцца з табой у школе, можа, старэйшая, таксама прычынай таго гвалту, і это недапушчальна. Быў вельмі гучны кейс у Гомелі, калі настаўніца замахнулася партай на вучня. Вось вы, як настаўнік-выкладчык, там, з такім вялікім досведам, як вы ўспрынялі гэтую сітуацыю? Сорамна сказаць, я пра гэта, ну, я першы раз чую, так? Ну, вот пра такую сітуацыю, ну, як я Я ўжо тады сказаў. раскажу гісторыю трошку больш поўна, каб вы былі ў кантэксце, што Ага. адбылося. Ну, значыць, ну, напэўна, хлопчык там шумеў, ці што, карацей, настаўніца на яго сарвалася, гэта трапіла на відэакамеру, то бок гэта трапіла ў інтэрнэт, і все Ага. маглі пабачыць, як разгортвалася гэтая гісторыя, і было сапраўды страшна, таму што дзіця яшчэ зусім малое, і як бы, ну, вялікі настаўнік замахваецца, як бы прымяняць, збіраецца фізічны гвалт, не да свайго дзіцяці нават, так? І, канешне, гэта выклікала хвалю абурэння ў грамадстве, але пасля Лукашенка стаў на бок настаўніцы, абразіў публічна дзіця, ну, то бок, я ўжо не памятаю, якім словам ён яго, шчынок, па-майму, ён сказаў. Ага. Ну, то бок, мала таго, што этому дзіцёнку і так ледзь партыя не дасталася па галаве, ну, тут яшчэ і з іншага боку абразілі, і нягледзячы на тое, што спачатку настаўніцу звольнілі, ну, таму што ўсё ж такі грамадскі розгалас агромны, і, канешне, любы бацька скажа, што, ну, гэта недапушчальна ў адносінах да майго дзіцяці, любога, то Лукашенка сказаў, што это было абсолютна правільна, і гэта дзеці такія раз такія не цэняць нашых настаўнікаў, і яе аднавілі пасля на працы. Такой сітуацыі не павінна было быць, это адназначна, і я думаю, тут няма другога меркавання. В прынцыпе, тут, напэўна, ізноў трэба паглядзець на, ну, той статус, які мае настаўнік у грамадстве. Ну, это не самы лепшы статус, умоўна, пасля ўсіх гадоў. Тобто, это не тое, што ў 80-х, 90-х і тое, што зараз. Да? Мы ўжо трохі закраналі тую тэму. І, у прынцыпе, бывае так, што это трохі змяняе, ну, светапогляд, і ты разумееш, што, у прынцыпе, табе ты нічога не можаш, але з іншага боку у цябе ёсць, адпаведна, клас, за кім ты можаш рабіць все, што захочаш. І это такае перакладанне там сваіх уласных такіх комплексаў і сваёй уласнай, ну, немажлівасці штосьці змяніць для сябе, ты, адпаведна, перакладаеш на тых, хто ад цябе залежыць. Ну, мне падаецца, тут такая сітуацыя. І што варта рабіць настаўніку, калі ён адчувае, што вось ужо гатовы сарвацца, так, што ён за крок ад прымянення, ну, проста фізічнай сілы ў дачыненні да дзяцей? Ну, можна было парадзіць змяніць сферу дзейнасці, но это не варыянт для большасці, таму тут цяжка знайсці выйсце, ну, якое будзе прымальнае для ўсіх бакоў, то, напэўна, это проста будзе накіпанне ў сярэдзіне, і калі адзін раз стрымаецца, наступны можа не стрымацца чалавек. У Рагачове, дарэчы, была таксама такая, ну, страшная сітуацыя, датычная булінгу. Ось там 3 дзяўчынкі, ну, здзекаваліся з маленькага хлопчыка, то бок ім было ўжо там па 14 прыкладна, хлопчыку 11, яны ў выніку нават маіткі з яго сцягнулі. Ну, і ясна, што гэта і акт, ну, нейкага гвалту, і прыніжэння,
І ўвогуле было дзіка, што гэта побач з намі адбываецца, так? То бок гэта Рагачоў, гэта зусім побач. Гэта не ў нейкіх там серыялах пераходны ўзрост, дзе нядаўна мы таксама побачылі, як можа быць. Што вы думаеце пра такія гісторыі? Як зноў жа з гэтым спраўляцца, так? Адкуль у дзяцей бярэцца вось гэтае жаданне, не знаю, здзекавацца, прыніжаць іншых дзяцей? Вот я буду ізноў казаць, што сацыяльныя сеткі во всем виноваты, дети недозрелые, такие погляды. Насамрэч, як, можно сказать, я все-таки думаю, что это с гэтым часткова и звязано, бо моладзь, яна жыве, з аднаго боку, ты глядзіш, што пра цябе нічога не напісалі, з іншага боку, у пошуках умоўна лайкаў і так далей. І у выніку той, што, той контент такі показваецца, то часта ён такого кшталту і ёсць. Я ўжо казаў, алгарытмы працуюць на карысць таго, што ўзбурае, і, магчыма, штосьці падобнага кшталту мы можам праглядзець у сваёй стужцы. І потым это становіцца як бы нормай, і ў прынцыпе, я не думаю, што яны самі придумалі это, сам форум здзекаў. Просто это ўжо ўсё адно дзесьці было пабачана, так? Умоўна, ёсць такая праблема, шон патруль у Польшчы, калі падлеткі апранаюць такія камізэлькі, ходзяць, здымаюць, робяць здзеянці, фотаздымкі, адпаведна, дзяўчат, такія яны лічаць, што яны занадта так вульгарна апранутыя і ўсё такое, потым выкідваюць на профілі сацыяльныя, ёсць цэлыя групы. З'явілася это як такі невялікі тренд у сацыяльных сетках, потым распаўсюдзілася, і, адпаведна, зараз дзяўчаты умоўна праглядаюць, што пра іх яны не з'явіліся, і это ўсё ад таго, што ты не маеш чым себе заняць, займаешся такой справай. І праблема ў тым, што ахвяра булінгу, як правіла, у сістэме, якую мы маем, это тое, што менавіта ахвяра булінгу мусіць мяняць школу, сыходзіць кудысьці ў іншае месца, а тыя, хто якраз былі ініцыятарамі, яны акурат застаюцца ў сваім месцы і адчуваюць себя вельмі добра. Хоць это ёсць павінна быць праблема. наадварот. Так. Это цяжкая праблема, якую грамадства мусіць рашаць, і школа не можа даць рады, мне падаецца, сама. Этая праблема, яны хоць і былі давно, но яны раней былі іншага кшталту. А зараз это ўсё з тым, што мы далучаем да нашага рэальнага жыцця яшчэ і такі акно ў свет, такую менавіта сацыяльны профіль, і потым пачынаецца хваля хейту там или здзекаў якіх-небудзь там у жыцці рэальным. Это адно, а потым пераходзіць яшчэ і ў інтэрнэт, і ты як бы прыйшоў дадому, закрыўся ў пакоі, умоўнае дзіця, а потым, асабліва калі ў яго ёсць все гэтыя сеткі, ён знаходзіцца ў чатах са сваімі аднакласнікамі, і потым это працягваецца, то это неперапынны, бясконцы хейт і булінг, і на гэта вельмі мала ўплыву у той самай школы. Як яна можа это адсачыць? Таму это ёсць вялікая праблема, і тут трэба шукаць выйсце у адукацыі і, магчыма, у забароне. Напрыклад, у школе, у якой навучаюцца, я шукаў розныя школы, ёсць варыянты, і, напрыклад, у маей сярэдняй дачкі там існуе забарона на смартфоны для дзяцей. І это для мяне нармальна, бо як карыстацца гэтым, я навучу яе дома, і ў яе ёсць умоўна прылада, але там яна проста мае умоўна гадзіннік для сувязі з намі, нічого больш. Хачу таксама дыскусійную тэму абмеркаваць з вамі пра прапускную сістэму ў школах, так? Таму што з аднаго боку гэта апраўдваецца бяспекай, а з іншага боку ствараецца ўражанне, што гэта сістэма такога кантролю, у дзяцей можа выклікаць адчуванне нейкай уразлівасці, безабароннасці, што вось тут ты адзін на адзін з гэтымі людзьмі, і твае там бацькі, хтосьці, хто можа за цябе заступіцца, нават на парог гэтай школы ступіць не могуць. Усюды, дзе мы навучаліся, так, ёсць сістэма прапускная ў тым сэнсе, што ёсць на ўваходзе якісь-небудзь умоўны дамафон, па якім ты кажаш, вось я за такім-такім дзіцёнкам прыйшоў, забіраеш сваё дзіця. Тобто
няма праблемы абмежавання такой знешняга ўваходу. І, ну, на мою думку, калі мы ўжо пачынаем ладзіць такія сістэмы ўнутры там, з турнікетамі, то это ўжо трошкі занадта. Ну, у нас у ліцэі заўсёды была думка такая, ну, розныя прапановы былі, што это трэба зрабіць, ну, але ўсё я на кожны раз не прыжывалася. Ну, зараз, здаецца, там уже і стаяць турнікеты. І там... Зараз просто ўсё гэта дайшло да нейкага абсурду, таму што вось нядаўна была гучная гісторыя, бацька паскардзіўся, што ён у сталоўцы школьнай булачку дачцэ набываў, і ў нейкі момант там дырэктрыса ці хто, завуч, ну, карацей, прыбеглі прадстаўнікі адміністрацыі школы і на яго там наехалі ў грубай форме і сказалі яму, куды яму ісці, і каб ён больш, не дай Бог, ніколі ў жыцці не пасмеў гэтай дачцэ набыць гэтую няшчасную булачку. Ну, і здаецца, ну, боже ж мой, ну, вы ж можете взять пашпарт, верыфікаваць, калі сапраўды ягоная там дачка тут вучыцца, то чаму не можа зайсці ў сталоўку, купіць дзіцяці там нешта паесці? Ну так, напэўна, я не меў такіх праблем як бы з доступам і з турнікетамі ні ў адной школе, з якіх... Хаця, ну, абмежаванне было, што, ну, ёсць, адпаведна, уваход там на тэрыторыю, то трэба мець ключ свой, окей? Ну, всем бацькам раздалі, і кожны, адпаведна, заходзіць што ў садок дзіцячы, што ў школу. Тэрыторыя абмежаваная ўваходу, але бацькі могуць. Там ужо далей можна зайсці да будынку і таксама, ну, там ёсць таксама дамафон, і мы тэлефануем да ізноў-такі садка, да групы, кажам, па каго мы прыйшлі, заходзім. Ну, турнікеты — это уже такая штука, якая, мне здаецца, занадта робіць, ну, такі рэжым аб'ектны. Ну, і зноў-такі, можа, зараз так прынята. Ну, калі это варыянт нормы, ну, окей, такія часы. Ну, я кажу пра Беларусь, зноў-такі. Тут я такога не бачыў і нідзе, дзе мы вучыліся, ну, не назіраў. Ці вось цяперашняе пакаленне, так, якое падрастае, ці яно ўсё ж такі больш інфантыльнае, чым ранейшае, таму што ёсць такое адчуванне, што дзеці менш прызвычайныя да стрэсаў, менш схільныя браць адказнасць, менш самастойныя. Ці так гэта, ці не? Яно-то так, ну, яны і нібыта, асабліва ў падлеткавым узросце, яны ўсё роўна жывуць у стрэсе. І, можа быць, нават больш стрэс маюць, чым мы, напрыклад. Я ўвогуле, калі распавядаю якія-небудзь гісторыі з свайго дзяцінства сваім дзецям, то это проста шок. Я сам здзіўляюся, як такое магло быць. Ну, умоўна кажучы, калі цябе мама-тата прывозяць да бабулі ў вёску на цэлае лета, ты там бавішся, ну, як бы... Выжываеш. Табе забяспечана месца, дзе ты можаш паспаць, і ты там снедаеш, абедаеш, вячэраеш, пры гэтым, ну, трохі дапамагаеш па гаспадарцы, все такое, але, ну, увесь час мы праводзілі на рацэ, рыбу лавілі. Для мяне ў дзяцінстве это было абсолютно нормально. І это было уже з 1-2 класу недзе, так? Тобто, это 6-7 гадоў. Вот такого самастойного жыцця, ну, а ў горадзе таксама яно было такое сабе... Ключ на шею павесіш і бегаеш дзе заўгодна. Тобто так было. І калі я зараз распавядаю, ну вот мы там зрабілі тое, сёе, я разумею, наколькі гэта так не пасуе пад сучасную рэчаіснасць іх жыцця, якое яны зараз пражываюць. Уявіць сабе, што я там з раніцы, ну, ідзі, пагуляй. І дачка, напрыклад, пайшла, і дзеці там сядзіць на одры, умоўна, рыбу ловіць там. Ну, так. Ці сядзіць там на выспе якой белярскай і там на пяску каля одры там штосьці капае, замкі будуе. А потым вечара яна прыходзіць, там, можа, што прынясе, якую рыбу там ці што. І я такі, ну, добра, давай, заходь. Я не магу уявіць табе. А ты распавядаеш дзецям, ну, вот я там тое рабіў, калі быў малы, тое. І яны такія вочы на цябе глядзяць, як так можна, так было. Ну, это там што, ну, все змянілася. То, канешне, калі вот эта тотальная апека, умоўна кажучы, бацькоўская, мы жывем у часы, калі так, сапраўды, нашы дзеці, яны трохі менш самастойныя, таму што у нас было жыццё такое, што, ну, яно паўнавартаснае з раніцы да вечара, ты сам мусіў чым сябе заняць, не было нічога, і трэба было прыдумваць, чым бы заняўся ты сам. Мне доўгі час у дзяцінстве я правёў у бабулі у Семежаве, вёска такая ёсць у Капэльскім раёне, файная. Вось, і добра было там.
Сябры, калі вам падабаецца наша відэа, калі ласка, падтрымайце нас лайкам альбо рублём. Мы будзем вам вельмі за гэта ўдзячныя. Падтрымаць рублём можна па QR-кодзе, які вы бачыце на экране, альбо перайшоўшы па спасылках у апісанні пад гэтым відэа. Дзякуючы гэтаму наш праект можа падарожнічаць да розных беларусаў у розныя гарады і краіны. І гэта вельмі важна. І дзякую вам вялікі, што вы з намі. Адно з такіх новаўвядзенняў, які ўвёў Карпенка, была такая адмова ад вось гэтай профільнай адукацыі. Так? Кшталту, будзе у нас все звычайна, не трэба нам вось гэтых хімбіо, там фізмат, філолагаў, вось як бы не трэба. У нас все будуць як бы все аднолькавыя, все як ва ўсіх. А дзеці будуць паступаць проста ў бліжэйшую школу каля дома, і не будзем мы рабіць вось гэтую дыферэнцыяцыю на тое, што вось гімназія у нас для больш адораных вучняў, а школы звычайныя для сярэднячкоў, так сказаць. То бок ён паспрабаваў ўсё гэта размыць, тое, што раней будавалася. Я так разумею, для таго, каб акурат звесці найлепшых з найлепшымі, зноў жа, каб генераваць нейкую там супольную энергію і стымуляваць аднаго развівацца хутчэй, а як бы вярнуць все до таго, што ўсе павінны быць аднолькавыя і все павінна быць як ва ўсіх. Па-першае, з профілямі, в прынцыпе, ўсё пачалося значна раней. Калі это еще 2008 год, калі, власна, мы пераходзілі з 12-годкі, якая вось-вось планавалася на 11-годку, і там акурат знішчылі ўсе профілі, пакінулі толькі там некалькі, выделили там фізмат, хімбіо, акурат гістарычны і філалагічны у ліцэях, і гімназіях. Это ж яшчэ да Карпенкі пачалося. Таму я не магу сказаць, што ён там некі наватар быў, так? Это яшчэ было ў 2008 годзе, калі яшчэ Рубінаў прапаноўваў гэту ідэю, калі ўсе школы мусяць быць аднолькавыя. І ў прынцыпе, калі так можна сказаць, ідэя ж сама па сабе не такая і кепская, каб кожны чалавек меў магчымасць побач са сваім домам, незалежна ад того, дзе ты жывеш, мець фармальна нармальную школу, якую ты прыходзіш і маеш такі самы ўзровень адукацыйных паслуг, як і ўсе астатнія ў іншых месцах. Добра, каб ён быў павышэй, канешне. Не такі самы, такі нізкі, а такі самы добры. І калі ў 2008 годзе эта сістэма уводзілася ўпершыню з адменай профіляў і так далей, то акурат у той час быў такі прыклад, што у Фінляндіі, і акурат там усе такія самыя школы, ты прыходзіш па месцу жыхарства, цябе вучаць, і ты суперкласны спецыяліст. І мы мусім такое самае зрабіць. Вже праблема ў тым, як гэта можна рэалізаваць. Так, і можна, як вось у старым такім анекдоце, што мы не збіраем, увесь час танк атрымліваецца. Так тут тое самае. Мы можам самую класную ідэю ўзяць, але реалізаваць так, што это атрымліваецца ўраўнілаўка, все як бы на адным самым, але даволі такім нізкім узроўні. І тобто чаканні, яны не спраўджваюцца, так, яны не адпавядаюць таму, што першасна не самыя кепскія такія думкі туды закладаліся. І можна сказаць, у некаторых сістэмах это працуе, просто у Беларусі это прыводзіць да таго, што прывяло, напрыклад, што так, сапраўды хадзіць па месцы жыхарства, размылася такая профілізацыя, і, можа быць, это трохі паменшыла ўзровень ведаў сярэднім па краіне, калі это далей. А я не сачыў за даследаваннямі, тобто апошняе даследаванне, якое было там PISA 18-го года, 19-го, то там выразна было паказана, што добры вынік Беларусі, ён будуецца на тым, што ў нас ёсць гімназіі і ліцэі. Бо яны былі значна вышэй, і калі браць сярэднім всю краіну, то яны нас на добрае месца паставілі. І таму далей не праводзілася даследаванне, таму, на жаль, невядома, да чаго гэты тренд давёў. Тобто это ўсё павінна было адгукнуцца ўжо там у 22-м годзе на той пізе, але уже яе не правялі ў Беларусі. І таму мы не ведаем, а можам толькі так думкі свае экстрапалировать, там, што здарылася бы. Цяпер яшчэ ў апошнія гады мы назіраем такое татальнае знішчэнне прыватнай адукацыі ў Беларусі. Як вы думаеце, гэта адаб'ецца агулам на сістэме? Прыватная адукацыя, яна дазваляе рабіць можна сказаць, што ў 90-е гады было ў ліцэі БДУ,
так, то мы можам у межах прыватнай установы адукацыі спрабаваць стварыць свой такі мікракос, свае правіла, дзе мы можам паспрабаваць так дасягнуць якіх лепшых вынікаў, там, дапамагчы дзецям. Ну, адпаведна, это ўсё патрабуе грошаў, і таму адукацыя, адпаведна, прыватная. І калі ў цябе усе думкі пра тое, каб усё фармалізаваць і зрабіць агульным, аднолькавым, то, адпаведна, такім установам няма месца у сістэме адукацыі Рэспублікі Беларусь. Ну, праз гэта яны і знікаюць. Выглядае, што праз нейкі час пасля ўжо таго, як вы сышлі з ліцэі вырашылі унармаваць, прывесці да нейкіх там патрабаванняў да устаноў адукацыі як бы новага часу, так? Вось гэтай дыктатуры, многія называюць то, што адбываецца ўжо таталітарызмам нават, так? І кіраваць ліцэем паставілі Таццяну Мамчыц, так, якая прыйшла туды з інстытута нацбяспекі, вельмі так красамоўна і паказальна. Як вы ўспрынялі ейнае прызначэнне? Ну, на той момант мне ўжо это было трохі не цікава. Ну, я ведаю, што яна ёсць, я ведаю, што яна зараз працуе і пэўна нейкія свае задачы, якія паставілі, вырашае. Але, ну, там уже у ліцэі-то шмат хто не працуе з тых, з кім я працаваў. І ввогуле ліцэй зараз і ліцэй, калі я там быў, это две розныя установы адукацыі, і, в прынцыпе, я іх нават не магу, акрамя таго, што там сцены аднолькавыя, я іх не магу ніяк параўнаць адну з адной. Это проста два светы, якія не можна як бы звесці ў адно. А ў ліцэі веліся чысткі, як, напрыклад, на заводах беларускіх, ці ўсё ж такі гэта было там прыватнае рашэнне людзей сысці, і яно як бы само стала тым, чым стала? Это цікава, конечно, было б даведацца, бо, ну, як бы я асабіста уже давно ні з кім не кантактую, менавіта праз гэта, што каб не было ў людзей, нават тых, каго я ведаю, было праблем. Ну, проста, яшчэ да таго, як змяніўся дырэктар, была яшчэ Ганна Сергеевна, там жа з'явіўся спецыяліст па бяспецы і кадрах, так, які праводзіў размовы з настаўнікамі, там асабістыя і так далей, то сярод пытанняў, якія ён там задаваў, то мне некаторыя перадавалі, што там было такое, што ці падтрымліваеце вы стасункі з Вараксай. Ну, таму як бы я дыстанцаваўся цалкам ад таго, нават каб не кампраметаваць тых людзей, а то раптам потым які-небудзь поліграф прыцягнуць, і яны будуць там адказваць на пытанні, што падтрымліваю ці не падтрымліваю, схлусяць, ну і гэтак далей. Не, это уже зусім іншая установа. Людзі працуюць, не гледзячы ні на што, некаторыя засталіся там. Ну, і я ввогуле не магу зараз... Ввогуле я не ведаю, што там адбываецца. Тобто з 20, напэўна, так, калі другі, вот калі увосень 22-го, то я так резка абмежаваў свае кантакты з былымі калегамі, нават тымі, хто працуе, і тымі, хто сышоў, бо не хачу, шмат хто застаўся там. Дарэчы, а вы ведаеце, у чым задача вось гэтага прыстаўленага да ліцэя КДБшніка, так, які ёсць цяпер? Я не ведаю, ці гэта было раней, такая ўвогуле практыка. Напэўна, ну, ізноў-такі праводзіць такія размовы, там высвятляць. Тут, канешне, калі-небудзь там можна запытаць тых, хто працаваў, што там за задачы былі. Вось. Ну, я думаю, што штосьці такого кшталту. А раней такога не было? Не, ну так эта пасада з'явілася у лістападзе, снежні 22-го року. Здаецца, у некім току казала Кацярына Тайкала штосьці пра КДБ, што там ёсць у кожнага факультэта ёсць такі адмысловы спецыяліст, які, ну, адпаведна, там сочыць куратар. Куратар. Ну так, такія куратары-то былі. Ну, нават, ну, у ліцэі теж такі куратор быў. Мне вот дырэктар сыходзіў, сказаў, вот гэты номер телефона будете тэлефанаваць, это наш куратор з КДБ. І што яму трэба, кажу. А нічога, там, мне звычайна там тэлефаную ў верасні. Я кажу, ну добре. Мне сапраўды тэлефанавалі ў верасні. Я думаю, о, куратор. Ну окей. І думаю, што? День добрый. Говорит, вот у вас набор в вечерний лицей, надо вот, может, там, ну,
Вот и все, что было трэба до 2020 года куратор от КДБ, от лицея БДУ. Это может там вечерний лицей кого-то взять. Ну, а у нас же там такие наборы, что, ну, якби, это месцаў багата, ніякіх абмежаванняў няма. Таму ты можаш і так пайсці і напісаць заявку і прыйсці. Это не праблема. Ну, камусьці трэба вот менавіта, што праз куратора. Ну, окей. Ну, кажешь, вот там у нас такие, там, кабинет 100, треба прийти, домову заключить. Спасибо, что сказали, все передам. Ну, и от, і все адносіны. Потым з'явіліся іншыя супрацоўнікі, якія ўжо займаліся канкрэтнай работай на месцы. Якія былі вашы эмоцыі, пачуцці, калі вы даведваецеся, што ліцэй перайменоўваюць у гонар Фелікса Дзяржынскага? Да ніякіх, у прынцыпе, таму што... Ну, як ніякіх? Фелікса Дзяржынскага. Ну, як бы... Я ж ведаю, што это ўжо не той ліцэй, які быў. І ўвогуле ліцэй БДУ для мяне, які існуе зараз, это не той, якім я вучыўся. Таму і не той, якім я працаваў. І з большасцю тых людзей, якія зараз працуюць, я не працаваў. Я ўвогуле ніяк не ўспрыняў эту навіну. Ну, як бы... Я просто не могу поверить, что вы не адчуваеце ніякіх эмоцый, потому что я вось уяўляю, што нашу ніву перайменоўваюць нашу ніву імя Фелікса Дзяржынскага, і ў мяне выбух эмоцый адбываецца ў гэтым моманце, так? І шкадаванняў, і ўсяго на свеце. Ну, чаму выбух эмоцый? Таму што мы ведаем, што так не адбудзецца. У выпадку ліцэя, ну, такія абставіны зараз, што, ну, перайменавалі яго. Але просто, ну, для мяне, напрыклад, это не тая установа адукацыі, дзе я вучыўся і дзе я працаваў. Таму для мяне няма эмоцый не з пункту гледжання, што, ой, я такі неэмацыянальны зусім. Але я, напрыклад, падпісаны на ліцэйскі тэлеграм. Мне цікава глядзець, як там яно ўсё адбываецца. Таму што ёсць тэлеграм, окей, можна пабачыць здымкі, можна пабачыць, што адбылося. І калі там бегаюць з аўтаматамі вакол ліцэя, ну, это трохі не тое, як я сабе памятаю ліцэй. І, ну, глядзіш на гэтыя фотаздымкі. І дзеці такія шчаслівыя, там фотаздымкі, як ім весела. Ну, напэўна, зараз такі ліцэй патрэбен у Беларусі. Ну, і это не тое, што ў мяне было, і зусім іншая установа адукацыі. Таму, калі ты разумееш, што это просто іншае, нават хоць сцены тыя самыя, хоць нават назва пачынаецца з ліцэй БДУ без імя, а дадалі імя, ну, ты ўсё равно разумееш, што это не тое, што ты любіў калісьці, да чаго прыкіпеў. І таму, в прынцыпе, у мяне ў памяці ўсё добра. А тое, што зараз, ну, мяне не моцна турбуе. Як вы думаеце, а чаму яны гэта зрабілі? Чаму Дзяржынскі? Ну, таму што, напэўна, такі кіраўнік у нас, дырэктар, якая ёй блізкая постаць Фелікса Эдмундавіча, вот она хоча, каб быў перайменаваны, ну і быў перайменаваны ўрэшце у гэта. Таму, у прынцыпе... А вы верыце, што хоць адзін чалавек з настаўнікаў падпісаўся пад гэтым лістом з просьбай перайменаваць ліцэй? А ў іх быў выбар? Ну, я не ведаю, таму мне цяжка сказаць. Но... Па сваёй волі? Ну, па сваёй... Я не ведаю, бо хто ведае, можа б я таксама падпісаўся за такі ліст. Пад такім лістом, калі б я там працаваў, умоўна кажучы. Таму мы не можам казаць, што адчуваюць тыя людзі тут, знаходзячыся, не ведаючы, пра што яны праходзяць там. І таму я абсалютна не ведаю, ну, як ввогуле адказаць на гэта пытанне, таму што быў такі ліст. Так, ну, прынамсі, мамчыц сказала, што яна, значыць, не адна, а воляй калектыву. Ну, окей. Ну, зараз жа мы не можам казаць пра такія лісты, што это зроблена там добраахвотна абсалютна. Таму што, ну, все-таки іншая умова. Таму зараз у Беларусі. Хто ведае, колькі добраахвотна, колькі не, это мы даведаемся толькі калі тыя, хто это падпісвалі, нам пра это распавядаюць. Таму я не буду выдумліваць і лічыць там, які адсотак быў добраахвотны, які не, мне цяжка сказаць. А як увогуле, як бы, прыстойнаму настаўніку, выкладчыку дзейнічаць у такіх умовах? Як бы варта заставацца, таму што з аднаго боку здаецца, ну, лепш так, чым ніяк. То бок лепш у такім выглядзе захаваць, чым знішчыць, як адбылося з Коласаўскім ліцэем, напрыклад. Камусьці ж трэба вучыць дзяцей? Ну так. Пытанне, у якіх умовах і як ты сам да гэтага ставішся.
ці уласнае псіхічнае здароўе таксама варта падтрымліваць як бы некаторыя, хто сышлі з ліцэя цалкам шчаслівыя зараз. Мне распавядалі, што нягледзячы на ўсё, што было звязана з ліцэем, яны знайшлі новыя месцы і яны вельмі задаволены. Так што працаваць праз сябе, нават калі табе непрыемна, я не ведаю, это, напэўна, рано ці позна адаб'ецца на ўласным здароўі, што называецца. Што мы можам? Які выбар мы мусім рабіць? Это цяжкі выбар. Да рэчы, а як увогуле вось у цяперашняй сітуацыі як бы вучыць дзяцей, так? Каб нешта даць, і пры гэтым, каб цябе не здалі. Бо была ж вось гэтая дзікунская сітуацыя ў Смаргоне, калі настаўнік 11-класнікам паказаў ролік, Канстытуцыя сышла ў прастытуцыю. І на 1,5 года яго адправілі за краты за гэта. І, канешне, гэта такі прэцэдэнт, вельмі страшна, так? Таму што тут як бы і дзіцячае стукацтва ў нас, і вось гэтыя спробы настаўнікам нейкім чынам закласці зерня нейкага здаровага ўяўлення пра тое, якой павінна быць там палітыка, дзяржава. Это той самы адказ, які я толькі што даваў. Это пытанне мусіш задаць сабе, калі ты працуеш там, так? Я акурат з'ехаў, каб это пытанне сабе не задаваць. Таму у мяне на яго адказа і няма. А вы памятаеце час, калі ў школах пачалі насаджаць ідэалогію? Як гэта адбывалася? Не памятаю. У ліцэі ідэалогіі не было. Ні ў якім выглядзе? Ні ў якім, і таму я не памятаю, што у нас і насаджалі. За маім часам не. Таму цяжка сказаць. Як бы у мяне на той момант дзеці былі яшчэ занадта малыя, каб хадзіць у школу. Таму на прыкладзе ўласных дзяцей не ведаю. Мне пашанцавала, можна сказаць. Але, дарэчы, вось і ранейшыя часы, ды і ў мой час, напрыклад, былі там і БРСМ всякія, і нейкая ваенная тэматыка так прапагандавалася вельмі моцна, і нейкая ідэалогія была, але гэта абсалютна не прыліпала да дзяцей. Вось якая імавернасць, што проста гэта не прыліпне зараз, што гэта ўсё, міма вушэй будзе прапускацца і ўсё. Кожны чалавек, калі ён расце, ён не толькі ў школе. Школа вельмі моцна ўплывае, ёсць яшчэ і сям'я. Яны могуць разам працаваць, а могуць працаваць у такіх накірунках адваротных. І таму тут залежыць ад таго, ці у этой уласнай сям'і этого маладого чалавека, этого вучня такія самыя погляды, як у школе. Окей, ён вырасце цалкам такім канфармістычным і падпарадкаваным дамінуючай ідэалогіі. Калі сям'я мае іншыя погляды, пры этом трэба так іх умець выказаць, каб потым не было праблемаў у таго самого дзіцяці у той самай школе. Это цяжкія все праблемы, якія трэба вырашаць людзям, якія адпаведна знаходзяцца у такіх варунках. Але у прынцыпе, калі сям'я можа паўплываць на дзяцей, то менавіта праз гэта эта ідэалогія і не бярэцца. Я думаю, мне цяжка сказаць пра ідэалогію, што ўвогуле ўваходзіла ў ідэалогію ў школе, бо я з гэтым ніколі не сутыкаўся пры працы ў ліцэі, і таму, калі не сутыкаўся, як ты можаш пра гэта распавесці. Але магу падумаць, што ўсё ж такі тое, што яна не прыліпала, это было акурат звязана з тым, што ў сям'і, магчыма, можа быць, паўплываў той не зусім высокі статус настаўніка, калі можна сказаць, што табе там распавядаюць і гэтак далей. У тыя часы, напэўна, это было магчыма, і ніякіх праблем не было ў чалавека, калі ён выказваўся такім чынам, то, я думаю, менавіта праз гэта не прыліпала, бо грамадства цалкам было даволі індыферэнтна да такіх ідэалагічных, да ідэалогіі ў школе, да гэтых прынцыпаў, што трэба эту ідэалогію распаўсюджваць, і таму яно не прарастала далей школы. Зараз хто ведае, што як. Цяпер у ваенную форму рэгулярна апранаюць нават дзяцей, так, на нейкіх там урачыстых парадах. І страшна становіцца ад гэтага. Як вы думаеце, наколькі гэта небяспечна? Ізноў-такі, я, як падпісчык ліцэйскага тэлеграм-каналу, бачыў, што ў іх там ёсць цэлы такі гурт
патрыётычнага накірунку, так, выхавання, так яны нават паказвалі здымкі з палігону, якія там пад танкам ляжалі і потым кідалі, па іх танк праязджаў і на нейкай яме сядзелі, а потым кідалі гранаты ў яго. Так што ў ліцэі таксама такое ёсць зараз. І я думаю, што это, напэўна, не зусім добра, это можа быць небяспечна, но зараз это як бы нават у ліцэі распаўсюджаная практыка. А як вы думаеце, якія могуць быць наступствы? Як это можа адбіцца пасля на гэтых дзецях? Военная тэматыка, это такі патрыятызм, але ўсё адно это таксама звязана і з пэўным гвалтам, тобто таму я думаю, што это можа адбіцца менавіта ў гэтым накірунку. Але ізноў-такі цяжка сказаць, бо я з'ехаў, каб не задаваць сабе такіх пытанняў. І таму я нават не маю адказу, прабачце. Як вы ставіцеся да вось гэтых пастаянных у прынцыпе цяпер перапісванняў падручнікаў? Так, вось нядаўна мы пісалі пра падручнік па нямецкай мове, у якім уласна нямецкай мовы мала засталося, там фактычна такі збор ідэалагем на нямецкай мове, такіх ідэалагічных штампаў. Як ставіцца да гэтых? Падручнікі, іх перыядычна трэба перапісваць. Іншая справа, што я сам аўтар падручніка, так? Як это адбываецца? Аб'яўляецца конкурс, ёсць некалькі канкурентаў, але звычайна іх няма. І таму, адпаведна, няма з чаго выбіраць. Праблема менавіта такая, што ўсе вучацца па адным падручніку, і бывае так, што ён зроблены не зусім якасна, і, магчыма, каб была канкурэнцыя, было б лепей. Мне так падаецца. Напрыклад, у іншых краінах ёсць жа досвед такі, што ёсць розныя падручнікі. Праграма аднолькавая, але аўтарскія калектывы розныя. І мне падаецца, што такі варыянт ён лепшы, бо дазваляе і настаўнікам выбіраць. Дзеці-то не выбіраюць ім, што настаўнікі скажуць, але ўсё роўна канкурэнцыя заўсёды лепей, чым аднастайны варыянт. Таму праблема, мне здаецца, у Беларусі не ў тым, што падручнікі перапісваюцца, а ў том, што рэальнай канкурэнцыі сярод аўтарскіх калектываў няма. Каб было больш варыянтаў розных, і яны былі, напрыклад, апрабаваныя, то у гэтым выпадку это патрабавала бы больш грошай, адпаведна. Але это было б, давала б такія мажлівасці, каб, адпаведна, ўсё ж такі штосьці лепшае перамагло. Хачу яшчэ гучную гісторыю з вамі абмеркаваць. Адносна нядаўна ў Магілёве дзяўчаты паказвалі факі салюту на 9 мая. І, значыць, пасля, наступны дзень там ледзь не, сілавікі у якасці такой прафілактычнай акцыі павезлі іх у Боркі паказаць мемарыял, прысвечаны спаленым вёскам. Пасля ім паказалі фільм «Клімава, ідзі і глядзі», а пасля яшчэ праваслаўны святар прачытаў ім лекцыю. Як вы ставіцеся і да гэтай сітуацыі, так, як на яе варта рэагаваць? І да вось гэтай рэакцыі, якая была з боку дзяржавы, так, наколькі яна адэкватная? Добра, што не сказалі там на тле сцяны штосьці распавесці пра то, як яны былі кепскія. Так што, в прынцыпе, значна лепей. Чым пакаяльнае відэа? Так. Чаму так адбываецца, сам учынак дзяцей? Табак, наколькі гэта рэгулярна, нейкі такі пратэст супраць розных рэчаў? Пратэст – это больш, напэўна, адсутнасць розуму яшчэ і такой дайжаласці, да зреласці. Тобто, я не ведаю, колькі там дзяўчынкам было гадоў, падлеткі для тыктока здымалі відэа. Не дараслі да сур'ёзнасці такіх успрымання рэчаў. Проста праблема. Якая, напэўна, нас будзе хутка ўсюды атачаць. Я маю на ўвазе, што калі паглядзець па даследаваннях тых самых PISA і так далей, то быў доўгі перыяд, калі ў сярэднім паказчыкі вырасталі. Там ёсць некалькі накірункаў, якія проверяются, это, адпаведна, там фізіка, навукі, потым матэматыка і мова, а потым дадалося яшчэ крытычнае мышленне, творчасць. Зараз там некалькі накірункавых там даследаванні. І паказчыкі, якія раслі з PISA да PISA, так яны, кожная краіна, в прынцыпе, тренд быў на павелічэнне балаў, там дзеці станавіліся ўсё на той самы ўзрост лепшыя, разумнейшыя, але
калі прыйшлі пачалі ўжо тэсціраваць дзяцей, якія нарадзіліся пасля 6-7 года, калі яны ўжо жывуць сацыяльнымі сеткамі, то гэтыя тренды ўсе загнуліся ў іншым накірунку. І цяпер это ўсё ідзе ўсё меней. Таму я думаю, што это не пра салют, это пра падлеткаў і тобто пра сацыяльныя сеткі, пра то, як яны ўплываюць на людзей. А яшчэ дадацца скора AI, то ўвогуле. Як з гэтым працаваць? Што з гэтым можна зрабіць? Ну, трэба адукаваць. Трэба адукоўваць людзей, ну, менавіта дзяцей, бо, хаця і дарослых тоже, таксама тут можна. Проста да гэтага няма сістэмнага падыходу. Толькі зараз пачынаюць выходзіць даследаванні, якія паказваюць, што штосьці мы робім не так. І калі так паглядзець, што змянілася, то адзінае, што змянілася ў навакольным асяроддзі з тымі дзецьмі, якія там былі 10 гадоў таму, тэсціраваліся на тых самых тэстах PISA і так далей, то это толькі тое, што зараз ўсё больш і больш сацыяльных сетак у жыцці маладога пакалення, зараз з'явіцца яшчэ AI, і таму трэба неяк іх вучыць гэтым карыстацца. Ці чакаць, пакуль яны стануць дастаткова дарослыя, каб прымаць свае ўласныя рашэнні. Але чакаць ніхто не будзе, напэўна, а вучыць таксама пакуль это не тренд. Толькі з наступнага году у Эстоніі з'явіцца абавязковы курс у сістэме адукацыі пра крытычнае мысленне, а асабліва ў эпоху AI, і там будуць акурат і для настаўнікаў абавязковы, і для дзяцей. Ён будзе акурат накіраваны на тое, каб разумець з'яўленне фэйкаў, як працуе AI, каб проста даць магчымасць дзецям даведацца пра штучную інтэлігенцыю, што это такое, і мець больш-менш адэкватнае ўяўленне, што там адбываецца, што гэты чат-бот з сябе уяўляе і як з ім працаваць. Такіх курсаў, я думаю, з цягам часу будзе больш і больш, але хто бацькоў навучыць, таму это яшчэ, напэўна, адаб'ецца не ў самым лепшым выглядзе на ўсіх нас. Вы, дарэчы ж, не толькі настаўнік-выкладчык, вы яшчэ і бацька. Вось па сваіх дзецях, як вы бачыце, уплывае AI на іх, і як вы, можа быць, дапамагаеце ім выкарыстоўваць яго як пазітыўны інструмент, станоўчы інструмент, а не разбуральны, ці проста для таго, каб нічога не рабіць, бо AI ўсё ведае лепш за цябе. Паколькі зараз у школах гэтаму не вучаць, то трэба вучыць акурат гэтым практыкам крытычнае мысленне і так далей. Я акурат этой весною распавядаў, такі быў невялікі у мяне для іх тэматычны курс, я паказваю розныя AI-сістэмы ад чата, які можа размаўляць, там мы паказвалі, я паказваю розныя да генерацыі відэо, генерацыі аўдыо, генерацыі музыкі. І трэба сказаць, это дала такі уплыў, вельмі засмуцілася адна з дачок сярэдняя, якая пабачыла это, а яна такая любіць памаляваць, і ўсё, і это вельмі засмуціла, што як бы то які сэнс цяпер нам, мне этим займацца. З іншага боку, ты паказваеш, як это працуе, паказваеш вынікі, вучыш, і на жаль, пакуль у школьных праграмах такога няма, і таму даводзіцца браць такую сітуацыю ў свае рукі. Але я кажу, што ў Эстоніі, напрыклад, я сачу за этой сітуацыяй, і як это адукацыйная грамадскасць у розных краінах. Асабліва мне цікава тое, што праводзіцца у краінах OECD, ОСР па-расійскую, то это акурат хто PISA праводзіць даследаванне. Там рэгулярна выходзяць вебінары. Я так проста з пункту гледжання таго, што калісьці займаўся адукацыяй, мне цікава глядзець, як увогуле развіваецца это ўсё ў свеце. І я і пабачыў, што ёсць некаторыя краіны, якія ідуць трошкі наперад. Таму з цягам часу, думаю, этого будзе больш, але ўсё адно это не здымае праблемы. Таму што сацыяльныя сеткі, на вялікі жаль, это такая скрыўленая люстэрка, якое мало того, што адлюстроўвае, людзі ўспрымаюць это як адлюстраванне рэчаіснасці, а насамрэч это не зусім тое. Это толькі тое, што мы туды самі закінем, а не ўсё, што мы закідваем. Тобто не ўсе думкі прадстаўлены, а з іншага боку ёсць яшчэ алгарытм, над якім мы не маем ніякага кантролю, які выцягвае
пэўныя факты, ну, ідэі, там, відэа і паказвае іх большасці, а з іншага боку не дае паказаць іншую інфармацыю. І это асабліва добра можна адсачыць там на тых самых выбарах. Тобто, як бы нават грамадства, якія прасунутыя, якія маюць ужо дэмакратыю на такім добрым узроўні, маюць праблемы, таму што сацыяльныя сеткі, яны знаходзяцца ці цэнтры іх, ці умоўна у Злучаных Штатах, ці у Азіі, як то Кітай, TikTok. І умоўна еўрапейская краіна не мае ніякага ўплыву на тое, што паказваецца ў сацыяльных профілях і што бачаць людзі ў этой стужцы. Адпаведна, у сацыяльных сетак існуе мадэль эканамічнай, яны працуюць з рэкламай і з даходаў, якія чым больш чалавек знаходзіцца, тым больш адпаведна атрымліваецца прыбытак праз тое, што паказана рэклама, потым можна зарабіць больш грошай. Тобто, эта сістэма накіравана на ўтрыманне вось такой вот увагі чалавека. Тобто, это эканоміка увагі, так? І каб утрымаць увагу чалавека, трэба яму, адпаведна, уже паказана, што алгарытмы з лёгкасцю паказваюць самыя такія, то, што вызывае абурэнне, вот это все. Напрыклад, нават калі мы выкінем, умоўна, вельмі штосьці разумнае, светлае, добрае, вечнае, то просто ніхто не пабачыць, таму што алгарытм не пакажа это нікому. А адпаведна, штосьці, што вызывае абурэнне, там, некія абразы, там яшчэ штосьці, то это добра праглядаецца, і таму алгарытм это ўсё паказвае. Прычым, асабліва, напрыклад, недавно праводзіліся выбары, і там праводзілі даследаванні на падставе TikTok, то у Польшчы, напрыклад, у Румыніі і у 4 краінах. Стваралі некалькі абсалютна рандомных профіляў і глядзелі, колькі рэкламы палітычнай на TikTok. Там няма такого разумення, як палітычная рэклама, але ролікі ёсць. І вот это колькі якіх праглядаецца. І аказалася, што для розных самых профіляў, для нейтральнага, для левага, для правага, усё адно 4:1 было прадстаўленне ролікаў правай накіраванасці. І калі ты не маеш уплыву на алгарытм, а ён мае ўплывы на рэальныя выбары людзей, то это вялікая праблема. І ніхто з карыстальнікаў не аддае сабе такую справаздачу, што насамрэч это не ён выбірае, да, вот эта стужка, які мы матаем, там, глядзім, што там, новы фільмік, там, ніжэй, яшчэ. Это ўсё не наш выбар. Это нам прапануецца. Ці ёсць у вас разуменне, як варта прышчапляць дзецям любоў да Беларусі, так? Як это арганічна і неяк натуральна, мякка, правільна рабіць? Это глядзячы, дзе мы знаходзімся. Я не ведаю. Проста знаходзішся ў Беларусі, это цалкам натуральна прышчапіць любоў да Беларусі, бо ты ж ёй жывеш, в прынцыпе. Насамрэч, я б не сказала, што гэта так ужо натуральна. Там, напрыклад, з той жа беларускай мовай. Цяжка дзецям патлумачыць, навошта яна ўвогуле ім патрэбная, напрыклад. Зацікавіць беларускай гісторыяй таксама не кожны можа. Я ізноў-такі не буду казаць ідэальныя сістэмы, бо мы глядзім на жыццё праз такі свой уласны такі светапогляд. У мяне было некалькі перыядаў розных, калі я па-рознаму размаўляў. То па-беларуску, то па-расейску, то па-беларуску, так всякое бывало. І адзін з такіх перыядаў, чаму я чарговы раз перайшоў на беларускую мову. Акурат у 2006 годзе, вось напрыканцы нарадзілася дачка, і я там яна яшчэ нічога не ўмее размаўляць, нічога, толькі нарадзілася. І я у той час, калісьці летам, ехаў у тралейбусе, там прыпынкі аб'яўляюць, па-беларуску. І сядзела некая бабуля з дзіцёнкам, і ён такі быў, трохі ў такім забураным стане эмацыйным, можа, праз гэта. І вот яны пачынае на ўвесь тралейбус кричаць: я не понимаю, это английский язык, что они тут говорят? Я так думаю, мне это так здзівіла. Думаю, да, так, окей. Значит, і для мяне так цалкам натуральна, беларускай мовы, бо гучыць як цалкам натуральна, бо ты ўвесь час слухаеш у розных абставінах. І тут
я зразумеў, што это праблема для дзяцей, ну, для пакалення, калі яны ўвогуле яе не чуюць і нідзе не бачаць, і няма прыкладаў. Таму вот это было для мяне такім момантам, калі, ну, чарговы раз у сваім жыцці я перайшоў на беларускую мову. Акурат это было недзе там, умоўна, лета 2007 году. Праз тое, што я пабачыў. Я проста паглядзеў на эту сістэму трошкі з іншага боку. І вось тады, ну, трэба, каб прыклад быў, то мы вырашылі там, хай будзе такі білінгвістычны падыход. Окей, я буду па-беларуску, мама па-расійску, і такім чынам, як бы і то будзе добра. На той момант, ну, я пачытаў розныя даследаванні, што окей, што білінгвізм сапраўды трохі там дае магчымасці лепшага развіцця, але грамадства само, яно трохі варожа ставілася да самого такого. Тобто садкоў, умоўна, там няма, так? Адпаведна, школы таксама, дзе іх знайсці, і зноў-такі няма. Ну, я ўжо не кажу пра універсітэты. Такім чынам астаецца толькі штосьці ў сям'і рабіць, кніжкі купляць, там, чытаць, распавядаць. Ну, проста ў стасунках такіх пабытовых там маеш і распавядаеш штосьці, размаўляеш. Тады яшчэ не мог знайсці і іншых прычынаў, ну, для чаго я ўвогуле там беларускай мове вучу. Хаця былі такія яшчэ умоўна апартунісцкія думкі наконт таго, што а вот калі яна будзе ведаць беларускую мову, то ў школе дакладна не будзе праблем з беларускай мовай. І такі сталася ў першым класе, яе там настаўніца называла наш словарик. Там яна ўсё ведала, пакуль там дзеці штосьці. Ну, калі ты ніколі не слухаў беларускую мову, то зразумела, это для цябе як замежная. І ты ўвогуле нічога не можаш распавесці. А там, ну, словарик, ну, дзякуй. Вось, так, пахвалілі. Вось, такім чынам, трэба праз сябе, это ўсё праз сям'ю. І, ну, з мовы пачынаць, таму што, умоўна, калі это ўсё я такі зачынаў гэты паход беларускі, так, я яшчэ не ведаў, што мяне чакае. Але так апынулася, што беларуская мова даволі добра дазваляе ўліцца у практычна, ну, лёгка, мне падалося, што менавіта у дзяцей это было лёгка навучанне украінскай мовы, польскай, я ўжо не кажу, нават літоўскай месцамі. Бо там ёсць, это зусім розныя мовы, вядома, але менавіта беларуская мова, калі ты яе ведаеш, што это такі добры трамплін для любой другой такой суседняй мовы. А як патлумачыць дзіцяці, чаму важна ведаць сваю мову? Не трэба тлумачыць, проста размаўляць. Які сэнс тлумачыць? Ну, калі ты тлумачыш, то ты, значыцца, ну, як бы спрабуеш штосьці давесці, хаця, ну, а калі ты проста размаўляеш, то, адпаведна, ты нічога не даказваеш, проста існуеш у сваім такім звычайным рытме і звычайна, проста ты карыстаешся і ўсё. І таму тады нічога не трэба даказваць. Умоўна, бярэш, распавядаеш, размаўляеш і штосьці там пачытаеш, ксёнчкі па-польску. Так, і у выніку ўсё як бы само сабой прыходзіць. І самае галоўнае, што, ну, як бы, калі казаць, украінская мова, так, вельмі добра украінскую мову ўзялі дзеці. Ужо так, калі ў першы клас пайшла ў Украіне сярэдняя дачка, то у лістападзе яна ўжо там размаўляла ўсё, уже дома па-украінску размаўляла нармальна. Тобто не ў апошнюю шагу, таму што, як бы, ведала і дагэтуль рускую, беларускую, добра украінская легла. Потым, калі мы да Літвы пераязджалі і ў Літве жылі, то мы пайшлі ў польскую школу. І настаўніца казала, я ніколі не ведала, што за 2 месяцы можна свабодна пачаць размаўляць, дзіця можа па-польску вот з нуля не ведаючы. Ну, мы калі там думалі, куды аддаваць, то дакладна не расійская школа, але, ну, літоўская это занадта вялікі стрэс, напэўна, быў бы. А польская як такі варыянт лёгкі. І мовы мяняюцца, а стрыжань застаецца адзін, ну, беларускай мовай. Хачу агулам пра беларускую сістэму адукацыі ў вас спытаць. Вось як вы яе б ацанілі? Наколькі яна добрая? Што ў ёй ёсць добрага ўвогуле? Ну, я бы так сказаў, што ёсць адна такая анекдатычная такая сітуацыя, калі мы там распавядаем розныя гісторыі, сістэмы адукацыі, і вось такім чынам это, ну, людзі, кожны мае
свае нейкія гісторыі все распавялі, і вось склалася ўражанне. Ну, мне больш падабаецца падыход, калі мы штосьці можам памерыць і параўнаць, і таму калісьці я быў вельмі так, заахвочаны тым, каб вот узяць і правесці ў Беларусі пізу, бо першы раз я пачуў пра яе яшчэ ў 2004 годзе, і потым мне ўсё хацелася, ну, нарэшце, калі ж будзе ў нас у Беларусі эта піза врэшце. І акурат у 18 годзе яе праводзілі, і это было супер з того пункту гледжання, што яно дазволіла паглядзець, дзе наша адукацыя, як яна знаходзіцца, у якім месцы сярод іншых сістэм адукацыі. І вот калі паглядзеш на тыя вынікі, то неблагі варыянт. Ну, як бы там 30-40 месцы сярод усіх краін света, прычым сярод такіх, там, здаецца, па матэматыцы мы разам з США былі на адной прыступцы, ну, вынік, і так далей. Тобто, файна, можна сказаць, все добра. Іншая справа, што трэба паглядзець на гэта трошкі пад іншым кутом, так, пад вуглом. І як это было дасягнута, ну, я ўжо казаў, што у нас, калі раскіднуць усе вынікі па установах адукацыі, то гэты добры вынік быў дасягнуты гімназіямі, якія, ну, все-таки займаліся селекцыяй дзяцей, і яны займаліся потым, ну, больш жорсткіх умовах, як бы вучыліся, і лепшыя веды паказалі. І ліцэяў, якія, ну, таксама пад агульныя адукацыйныя ліцэі, якія таксама адбіраюць дзяцей. І іх вынікі былі самыя лепшыя, і ў вынікі сярэдні падняўся, так, вынік Беларусі. І акурат у 18 годзе дзеці, якія былі ў гімназіі на той момант, яны паступалі ў гімназіі. І мне было цікава, я ўвесь час чакаў, што вот наступная піза, там акурат пісалі б дзеці, якія ўжо прыйшлі ў гімназіі па месцы жыхарства. І ўжо не адабраныя. Што зменіцца? Ну, але, на жаль, не было ўжо той пізы, і не праводзілі гэта даследаванне. Таму немажліва сказаць, што зменіцца, але па выніках адзіныя вынікі, якія меряюць сістэму адукацыі з астатнімі, якія адбыліся ўжо скора будзе 7 гадоў таму, то мы цалкам добра былі. І, напрыклад, калі РІКС ён праводзіў, і спецыялісты з РІКС яны ездзілі на ўсе тыя паседжанні OECD, і там Беларусь, якая першы раз удзельнічала, яе вельмі хвалілі. Бо у нас быў адзін з найлепшых вынікаў ахопу вот этой групы дзетак, якія павінны пісаць, так, групы вучняў, таму што у іншых, асабліва развітых краінах, дырэктар можа сказаць, яго школу там выбралі, он скажа, ну, дзеці, прыходзьце, там все, палова не прыйшла, там вынікі недаставерныя і так далей. І такім чынам ёсць праблема правесці это даследаванне, бо занадта багата свабоды ў школы і нават у дзяцей. А у нас все было так. Добраахвотна, прымусова. Ну, не, калі дзеці захварэлі, то зразумела. Але ўжо калі ты не хварэеш, мусіш быць, прыйдзеш, напішаш, школу падведзеш. І таму у нас ні адзін пункт, у якім праводзілі тэст, не выпаў, ну, там не менш за 94% трэба. Не, 94, 88, здаецца, не менш за 88% мусіць напісаць з тых дзяцей, якія ўваходзяць для статыстычнай верагоднасці гэтых вынікаў. І таму Беларусь хвалілі, там, што адна з лепшых краін, дзе такі суперскі ўдзел быў. Так што, калі паглядзець, добрая бюрократычная сістэма, якая дазволіла правесці на высокім узроўні пізу. Вынікі добрыя, але все трэба глядзець у развой, як это развіваецца і што далей. Ну, а далей даных няма, таму цяжка сказаць, якая сістэма адукацыі зараз, бо мы не можам яе памерыць. А ў чым сакрэт, што у нас сапраўды даволі шмат пераможцаў у алімпіядах па матэматыцы, па фізікі, такіх прыкладных навук? Ну, можна навучыцца. Настаўнікі все адно ж яны ёсць, і яны працуюць, і я ведаю да гэтай пары выдатных настаўнікаў, якія тым займаюцца, і рыхтуюць вучняў, і рыхтуюць іх да алімпіяд. Таму як бы тут нічога не змянілася, бо ў прынцыпе это ж частка
сістэма, якая яна як бы не працавала, але яна працуе за ахвочванне. Тобто калі ёсць алімпіяднікі, школа на добрым рахунку і так далей, таму вядома, што гэтым варта займацца, і настаўнік, які з года ў год рыхтуе алімпіяднікаў, ён таксама мае лепшае становішча і ў прынцыпе можа працаваць. Але чаму пры гэтым у Беларусі, напрыклад, па-моему, 41% дзяцей займаюцца з рэпетытарамі? Інстытут сацыялогіі праводзіў такое даследаванне, а толькі 20% бацькоў лічаць, што іх дзеці паступяць без рэпетытара ва ўніверсітэт. Ну, то бок гэта проста як бы масавая з'ява. Ну, чаму это толькі для Беларусі? Напрыклад, рэпетытары ёсць і ў іншых краінах, і ў Літве, і ў Польшы ёсць рэпетытары. Напрыклад, школа, у якой вучыцца моя сярэдняя дачка, яна праводзіла даследаванне акурат у мінулым годзе, там, адпаведна, напісалі, што у яе зараз 5 клас, і там, она перайшла ў 5, то атрымліваецца, бацькі напісалі, што 40% наймаюць рэпетытара па матэматыцы, а 87% па ангельскай мове. Ну, як бы рэпетытарства ёсць усюды, бо это як варыянт, магчымасці ўзяць і, калі ты не можаш, а большинство бацькоў, большасці, яны ж все-таки не жывуць для таго, каб вучыць сваё дзіця. Ёсць школа. Калі школа не можа даць ведаў, ці трэба дадатковы штуршок, дадатковы, можа, гадзіны, якой няма, то што можна рабіць з гэтым? Не ўсе дзеці могуць навучыцца ў той гадзінавай сетцы, камусьці дастаткова этого часу, а камусьці і ў 2 разы больш не хопіць. І таму трэба, адпаведна, у нас ёсць розныя патрэбы, і мы займаемся тым, што мы шукаем рэпетытараў. Але чаму раней без рэпетытараў нармальна вучыліся і здавалі ўсё і паступалі? У майго пакалення практычна ні ў кога не было рэпетытару, напрыклад. У мяне ўвогуле не было такой опцыі, што можна яго наняць. Кшталту, я нават не задумалася пра тое, што ёсць такое. Так, у мяне таксама. Калі я вучыўся, я нават не ведаў, што такое ёсць, то так, сапраўды. Тады не было рэпетытараў, але зараз, з'явіліся больш магчымасці. Все-таки раней мы, умоўна, выйшлі з постсацыялістычнай сістэмы, дзе не было рынка адукацыйных паслугаў. Так? Вучыліся ў школе і ўсё. Школа, вучышся там, а в іншых месцах ніхто табе не прапануе за грошы, бо ўвогуле не існавала такой мажлівасці. І это пэўны час было, але ўжо ў 90-е гады, калі з'явілася мажлівасць, калі ёсць попыт, школа недзе не дапрацавала, то з'яўляецца чалавек, які можа дапамагчы. Это звычайная рынкавая з'ява, і таму цалкам натуральна, што яна з'явілася, і акурат далей, адпаведна, згодна з запатрабаваннямі рынка, існуе такая пэўная колькасць людзей, якія займаюцца рэпетытарствам, і пэўная колькасць бацькоў, якія іх наймаюць. Мне здаецца, тут няма ніякіх супраць такіх рэчнасцяў. Всё проста. А ці можна быць добрым педагогам ва ўмовах несвабоды? Я думаю, добрым можна быць. Калі кажам пра педагога як таго, хто перадае веды, і, адпаведна, і можа навучыць, то, у прынцыпе, асабліва, калі мы кажам пра навукі негуманітарныя, дзе можна трохі там крытычна памысліць, там яшчэ штось так. А менавіта фізіка, матэматыка, праграмаванне, хімія, то, адпаведна, што робіцца на двары, як это ўплывае на эмацыянальны стан, які там ситуация в Украине, это, в принципе, не важно. И тому цалком можно быть добрым педагогом. И іншая справа зусім, это калі мы пераходзім уже ў сферу гуманітарную, і тут пытанне, што мусіць рабіць добры педагог. І зноў-такі, ёсць падручнік, вы павінны ад гэтай старонкі да гэтай вывучыць, там кантрольныя праз тыдзень, все. І слайды паглядзелі, і на гэтым справа закончена, то, напэўна, у такім сэнсе, калі мы гуманітарныя навукі прыраўніваем да такіх больш тэхнічных, то таксама можна быць добрым педагогам. Іншая справа, што калі мы кажам менавіта пра гуманітарныя навукі, тут справа педагога не толькі перадаць пэўныя веды, але яшчэ, калі мы кажам это пра літаратуру ці пра умоўнае грамадазнаўства, трэба яшчэ стварыць нейкі пэўны такі ўнутраны кодекс у чалавека, маральны ці звязаны з
то есть сітуацыі ў краіне, паказаць розныя групы, як это ўсё працуе, каб стварыць грамадзяніна краіны, які будзе асэнсавана выбіраць, там, напрыклад, уладу ў будучым, то в умовах несвабоды такое практычна немажліва. Здаецца, я ўжо это казаў калісьці. Калі мы вучыліся ў украінскай школе, моя старэйшая дачка, і там был бацькоўскі сход, і мы такія, слухаем. І там акурат вучылася багата дзяцей з Беларусі. І вот настаўніца кажа: «Хорошие у вас дети, все, но почему у них нет своего мнения?» И она начинает так казаць, что она акурат літаратуру выкладала, вот, они праходзілі нейкі пэўны твор, і я кажу: вот я им сказала, так, вот этот, это там отрицательный персонаж, да? Все такие: да. Потом я кажу праз 10 минут: а может, этот той самый человек, той самый герой, это может протагонист, может там у его все добре, может это позитивный. Все так: так, да, протагонист. Она кажет: а вы? Что вы сами думаете? Вы же сказали там протагонист, все. А говорит: так когда этого я іншая казала. Так вы же сказали И потом один так: а что, мы с вами спорить, что ли, должны? Это класс аккурат, это был бацькоўскі сход, была школа там в Украине, где вучили как раз для белорусских детей, и она была при лицее у Киеве, Мидгард, и там украинские наставники выкладали, и частка белорусских была. И тогда я думаю: вот не навучаны наши дети приймать своих уласных решений и думать за себя. И отстаивать свою позицию. Так. А что, мы с вами спорить должны? Поведали мне. Гуманітарная сфера, і она в умовах несвабоды, она неможлива. Бо калі ты будешь бояться выказаць свою думку, бо яна не супадае там з дактрынай, якая існуе, там супярэчыць ідэалогіі, то, адпаведна, ты эту думку для сябе як бы схаваеш і забудзеш пра яе, ці ты прымеш тое, што ёсць, нават не згодна. Это все адно такія травмы, якія закладваюцца яшчэ ў такім падлеткавым стане, асабліва ў узросце. А зараз же ще кажуть про агульний кризис гуманітарних дисциплін, у тим сенсі, що люди перестають читати, люди перестають увогуле споживати довгий формат, любий, люди перестають писати довжей, чим повідомлення в месенджери, так? І то часто для іх пише AI. Менавіта, що з гэтым робіць? Нічога, трэба адукацыяй займацца. І у мяне няма адказу на гэта пытанне, бо это сапраўды вельмі цяжкае пытанне ў сучасныя часы, бо это ўсюды, незалежна ад таго, дзе мы знаходзімся. Так атрымалася, што ўсе гэтыя новыя прадукты інфармацыйныя, яны не спраўдзілі сваіх абяцанак. Яны не далі чалавеку того, что, обещалось, что мы станем разумнейшие, бо информация на дотыку, там, на клику, там, мышкой, мы все будем ведать и все такое. Але чем далее это все развивается, и те самые социальные сетки и AI, это все меньше отдае контролю человеку над тем, что он робить. Тому я как раз думаю, что, так... І это праблема, якая будзе з намі на працягу бліжэйшых гадоў, калі не дзесяцігоддзяў. Бо это цяжка адвярнуць. Як вы мяркуеце, адукацыя сёння ўсё ж такі адаптуецца да патрэб, сітуацыі, часу ці дэградуе? Трэба быць больш праактыўным. Я думаю, што уже сучасны момант, на цяперашні момант у нас ёсць багата такіх вось вынікаў даследаванняў, якія паказваюць, што ў нас рэальная праблема з навучаннем. PISA апошніх гадоў вынікі пагаршаюцца, веданне. Все тыя даследаванні, якія цытаваў на працягу нашай размовы, яны паказваюць, што за апошнія 5 гадоў, недзе 6, мы маем тренды, якія адварочваюць назад все тое, што дагэтуль мы як чалавецтва ішлі, і вось з кожным новым пакаленнем мы станавіліся разумнейшыя. Нават быў такі тэрмін, што IQ там павялічваецца ў новае пакаленне кожнага на 2%. І вось цяперашнія даследаванні паказваюць, што цяпер уже
Ну, это звязано з тым, што ўсё больш часу на навучанне было, ўсё больш спакойнае жыццё. І ў выніку дзеці, калі праходзілі праз школу, яны мелі больш высокі IQ, чым іх бацькі. І гэты тренд быў на працягу ўсяго 20-го стагоддзя і нават да пачатку 21-го стагоддзя. І зараз этот тренд, ён цяпер не павялічваецца, і нават тренд, ну, пры тых самых даследаваннях, тых самых групах узрастовых, ён стаў памяншацца. Тобто мы бачым столькі дадзеных, якія ўжо кажуць, што мы дзесьці не туды звярнулі. Ну, это не тычыцца ніякой асобнай краіны, што трэба шукаць выйсце. І, на жаль, пакуль это даследаванні, это адзінае, што ёсць, і няма сістэмных рашэнняў. Вось мне цікава ізноў-такі паглядзець, ну, як вот у Эстоніі за тым курсам па акурат крытычнаму мысленню, як оно там пойдзе. Ну, трэба сачыць за тым, як это ўсё змяняецца, но мне здаецца, мы спазняемся. Мы не паспяваем, ну, у нас мы не проактыўна рэагуем, а рэактыўныя. І, можа быць, наша рэакцыя цяпер, яна уже запаздала, і насамрэч трэба ўжо штосьці іншае думаць, але няма каму і нідзе. Яшчэ адна такая трыгерная тэма, гэта такія паборы ў школах, то бок увесь час на штосьці трэба бацькам здаваць, штосьці абнавіць трэба у школе, ў класах, яшчэ штосьці прыдумляюць. Наколькі гэта правільна, то бок ці паўсюль гэта існуе, ці гэта норма, ці трэба да гэтага ставіцца як да таго, што гэта частка таксама асяроддзя дзіцяці і трэба дапамагаць, ці ўсё ж такі ў нас сацыяльная дзяржава, і дзяржава павінна займацца ўсімі гэтымі пытаннямі? Мы вучыліся у Літве ў дзяржаўных школах, і пабораў не было. Ні на што не прасілі у вас грошай? Не, ні на што. І таму, у прынцыпе, таму я так бачу, што окей, можна і пабудаваць сістэму так, што это не будзе патрэбна. З іншага боку, ну, у ліцэі у нас таксама не было ніякіх пабораў. Ну, быў фонд ліцэя, якім было добраахвотна можна здаваць грошы, але гэтыя грошы ішлі на закупку там умоўна прызоў для пераможцаў, там, ну, тобто это на дзяцей і выдавалася не на рамонты, не на закупку абсталявання некага. Ну, это так, просто умоўна перамагла каманда у некім раённым спаборніцтве па волейболу. Окей, а у нас есть фонд, каб іх як бы узнагародзіць, штосьці ім купіць, каб было прыемна, ну там і так далей. Ну, так што паборы, нават у ліцэй, я не магу сказаць, што это паборы, но фонд быў такі, які добраахвотныя ахвяраванні з боку бацькоў прымаў, але это не было на той, што, вот, напрыклад, нам трэба тэлевізор абнавіць, павесіць, там, ці праектар у клас купіць. Ну, эта справа была вырашана трошкі іншым шляхом. Ну, і зноў жа, гэта ж пытанне менавіта добраахвотна ці не? Ці калі табе умоўна добраахвотна прапануюць гэта зрабіць, а пасля твайго дзіцёнка там прапісочваюць, кажуць яму, што у яго ўсё не так там з бацькамі, прымушаюць апраўдвацца за нешта. Ну, то бок гэта вельмі умоўная форма добраахвотніцтва. То бок іншая справа, калі так, гэта мецэнацтва, і все разумеюць, як бы, куды гэтыя грошы пасля ідуць, і робяць гэта абсалютна па дабраце душэўнай. Ну і плюс людзі заўсёды так, ну, калі з грашыма там маюць стасункі, то вельмі цяжка знайсці такую там маму ці тату у класе, якая б займалася гэтымі ўсімі справамі. Звычайна это все скидываецца на бацькоўскі камітэт. Ну, это ненармальна, як мне падаецца. Іншая справа, што, напрыклад, іншы досвед тут у дзіцячым садку ёсць такая сістэма, ну, это ўсё в онлайне, мы ўсе зарэгістраваныя бацькі, там, адпаведна, самі бацькі, там ёсць пару чалавек, якія займаюцца менавіта зборам грошай, але это не то, што там збор, з'яўляецца там ахвяраванне на такое і такое, там, на ці хочам мы ці не дадатковы матэрыял для навучання ну, на працягу года там кніжку некую купіць. Окей, ну ты бярэш, дакідваеш туды там колькі патрабуецца на закуп, і потым это ўсё бачна, што вот сабралі столькі этой людзі, ну хто захацеў, той взяў. І это няма такого выкручвання рук, але ізноў такі это не на патрэбы школы,
это на патрэбы менавіта дзяцей. У такой форме, мне падаецца, цалкам нармальная сітуацыя. Чаму не? Чым лепей это арганізавана, тым прасцей, і чым больш празрыста, тым лепей. А калі вот уже ідуць паборы на тое, што трэба рамонт правесці, там купіць лінолеум, там яшчэ штось такое, то это, мне падаецца, не варта, бо як бы это дадатковая форма аплаты, як бы уже падаткі заплачаны, а ты яшчэ плаціш за тое, што, ну, як бы па факце дзяржавай. Ну, калі ты ідзеш в прыватную школу, ты плаціш на пачатку, і як бы ты разумееш, што з цябе больш нічога не папросяць, але ты плаціш. Калі ты ідзеш у дзяржаўную школу, то, напэўна, ну, это трохі неправільна. А як вы ставіцеся да, ну, такой традыцыі дарыць настаўнікам падарункі на святы? Это залежыць ад падарунка. Напрыклад, мне было, ну, калі это арыгінальна зроблена і файна, Што вам дарылі? ну, вот, напрыклад, мне падаравалі аднойчы талерку. Я так думаю, взяли з ліцэйскай сталоўкі. Вось, распісаную, там было напісана ад класа. Ну, я, адпаведна, вучыў іх, у меня было такое там тлумачэнне, што такое эліпс. Ну, планеты рухаюцца па эліпсам, законы Кеплера. І я ім распавядаў, калі я быў на ваеннай кафедры, нам таксама на ваенкафедры тлумачылі, што такое эліпс. І там было такое цікавае значэнне. Эліпс — это круг, впісаны в квадрат 3×4. Ну, я такі, адпаведна, зато добра запамінаецца, ты уяўляеш, як это выглядае. І таму на астраноміі, калі я выкладаў это, то, адпаведна, я казаў, вот эліпс, а эліпс — это, прабачце, круг, который вписан в квадрат 3×4. И, отповедно, мне подаровали на выпускные такую талерку, только там я уже не памятаю, что там было написано, может вписать круг в квадрат 3×4. И я разумею, як это было зроблено, чаму это было зроблено. Я разумею, что им было приемно это чуть и весело, и у іх добрые засталіся ўражанні ад таго, што я им казаў. Ну, я люблю такие подарунки. І бацькі не скидываліся на гэта, я думаю. Да, это было просто фарбами, ну, не гуашью там, але некой такой, ну, пару тюбиков, там рознакаляровые литеры были. Вось. Адкуль была талерка, не ведаю, але я думаю, это было вельмі бюджетна. Але это было вельмі прыемна. Чаму ў адукацыі ўвогуле часта ўсё мяняюць? Там то 11 класаў было, вырашылі трэба 12, пасля вырашылі адкруціць все это назад. Ну, гарацей, вось такія рэчы. Плюс змены падручнікаў. Адны прадметы дадаюць, іншыя выкідаюць, штосьці перайначваюць. Это ж усюды так. Ёсць проста меркаванне, што, ну, чыноўнікам няма чым заняцца. Трэба імітаваць дзейнасць і актыўнасць, і яны прыдумляюць, як трэба шыткі ў гэтым годзе падпісваць, і дзе кропачкі ставіць. Ну, шыткі і кропкі — это, конечно, трохі, ну, бывало такое, так, я памятаю. Але калі казаць пра больш глобальныя тренды, пра адукацыйныя, то ва ўсіх краінах адукацыя змяняецца. Мне пашанцавала, адпаведна, вучыць, там старэйшая дачка вучылася ў Літве у гімназічных класах, і акурат там былі змены, і прычым, ну, яны былі не вельмі добра падрыхтаваныя, там бунтавалі настаўнікі. Ну, это было пару гадоў таму. У выніку па новай схеме змены, якія былі недобра прынятыя, так. Тут, адпаведна, таксама змена ідзе, ну, рэфармуецца, з'яўляюцца новыя падручнікі, новыя прадметы ў Польшчы, там адукацыя здравотна. Не было такого прадмету, зараз ёсць. І, адпаведна, адукацыя — это такая сістэма, якая увесь час змяняецца. Іншая справа, што, напрыклад, у дэмакратычных краінах, калі прыходзіць новая ўлада, асабліва калі мы маем моцна палярызаванае грамадства і розныя уяўленні на адукацыю у розных палітычных сілаў, то тады у нас з'яўляюцца такія моманты, што любая рэформа адукацыі, она патрабуе часу. Як доўга ішла Беларусь да 12-годкі ад 95-6 гадоў і да 2008-га, і вось нарэшце былі тыя дзеці, якія мусілі уже 12 гадоў адвучыцца, і іх за 1 год давучылі і выпусцілі в 11 класе замест 2. То бок мы бачым, як доўга прадуманыя змены павінны ісці. Іншая справа, што патрэбы у палітычных гульцоў, яны з'яўляюцца і змяняюцца значна часцей, чым трэба для рэформы сістэмы адукацыі такой. У выніку яна мяняецца значна часцей. Напрыклад,
калісьці была серія вебінараў, на якой я быў у 20... Так, это был еще 21 год, і там было такое, што там было вельмі шмат краінаў, у тым ліку, напрыклад, Польша, Эстонія, і там кожная распавядала з пізай. Это акурат праводзіў Нацыянальны інстытут адукацыі, я тут далучаўся, як аглядальнік, мы там сядзелі і глядзелі там досвед розных краінаў. І напрыклад, это быў 21 год, адпаведна, польская сістэма адукацыі, і вось там выступаў чалавек, які займаўся рэформай у той час, як это было, калі платформа абывательская была до 15 году. І ён распавядаў, як файна яны ўсё прадумалі, і ўсё это ішло. Потым на выбарах у 15 годзе перамог ПіС, адпаведна, яны адразу ўсё это закрылі і зрабілі новыя рэформы. Там гімназіі былі, потым іх толькі яны яшчэ пачалі працаваць, іх скасавалі. І карацей, тут приходят новые ўлады, змяняюцца, і новыя патрэбы з'яўляюцца, новыя прадметы. Справа ў тым, што такія шыбкія змены, якія не паспяваюць быць укаранёныя ў сістэму. У выніку Беларусі трошки па-іншаму. Тобто, калі у нас дэмакратычная краіна, то часта ўлада змяняецца шыбчэй, чым трэба правесці рэформу. А ў выніку Беларусі там просто, здаецца, самі ж ўсё робяць, але увесь час штосьці трэба падкруціць, падпрацаваць, і часта это такія, даволі камічныя набывае моменты, як вось, калі мы кажам пра колькасць знакаў, там як у нас, так, мне распавядалі некаторыя знаёмыя, што там колькі там трэба радкоў там украдкі там адпуступіць паміж класнай работай і гэтым. Якая розніца? Галоўная ж сутнасць. Што мои там дзеці напісана? пра гэта ніколі не думалі, і ў іншых школах навучаючыся, у 3 краінах, дзе мы былі, дзе вучыліся, такога не было нідзе. Таму я думаю, што это, напэўна, не самы істотны момант. Можаце згадаць самых вядомых, можа быць, выпускнікоў ліцэя БДУ, хто стаў велічынёй? Такіх, напэўна, было б, можна, у мяне нават такі спіс ёсць дзесьці, На колькі чалавек? Так, чалавек 10. Тут, ізноў-такі, велічынёй для каго і для чаго? Для вас. У мяне, напрыклад, з майго, тому што мы вучыліся на год раней, Марина Золотова, вось мы з ёй так у ліцэйскія часы я з ёй пазнаёміўся, калі яна ўжо выпусцілася, там сябравалі, як яна уже вучылася ва універсітэце, але там была кампанія такая агульная. І для мяне, Марина, так, это, напэўна, я не ведаю, я мог бы, можна Іванца прыгадаць, дарэчы, таксама. Таксама дасягнуў, так, стаў міністрам, першым міністрам, выпускніком ліцэя. Калі аднаго выбіраць, я, напэўна, неяк зараз усё згасла, і я толькі пра Марин, бо я, часта думаю пра яе. Быў яшчэ на год малодшы уже Кузнечык вучыўся. Памятаю, я зноў-такі не фізік быў, таму мы з ім мала мелі стасункаў, але я памятаю, што неяк зайшоў, у яго там над ложкам сцяг чырвона-белы вісеў. А памятаю, у нас яшчэ быў у інтэрнаце выхавацель, і аднойчы он там вычытваў Кузнечыка, які там шоў са сцягам на плячах, он кажа, это табе не вопратка, это сцяг дзяржаўны, што ты тут круціўся? Так што было цікава. Нешта адны журналісты прыгатваюцца. Дарэчы, а ёсць жа такая прымаўка «горе ад ума». А ёсць прыклады, калі не апраўдаліся чаканні, што людзі атрымліваюць самую лепшую адукацыю, а пасля нічога не выходзіць? Не, у мяне няма такіх. Не ведаю. Ці ўсё ж такі, ці апраўдваецца вось гэтае прыкладзеныя намаганні, так, укладзены час, высілкі, вось гэтая адукацыя выдатная, так, ліцэйская, у будучыні. Наколькі яна сапраўды важная для дарослага жыцця? Тут же справа не в адукацыі, а у атмасферы, так, як там, умоўна, легенда, якая там ёсць, там, пра ліцэйскі дух і пра ўсё такое, які у слоіку перацягвалі з Маяковскага, са старога будынку, дзе я яшчэ вучыўся, у новы будынак, дзе, адпаведна,
цяпер зараз знаходзіцца ліцэй БДУ, то ліцэйскі дух это менавіта вось акурат тое, што можна не толькі вучыцца, але пры гэтым і паляпшаць сябе, можа кшталтаваць так як чалавек. Калісьці на адным з такіх святаў дней народзінаў ліцэя Геннадзій Владзімірович Пальчык, ён даволі часта, ўвесь час прыходзіў. Хоць большасць людзей, якія ён працаваў у ліцэі менавіта дырэктарам да 2004 года, і потым акурат на дня народзінах, дзе выпускнікі ўсе збіраліся ў лютым, тады збіралася многа, так шмат выпускнікоў з розных гадоў, которые і ў 90-е скончылі, і цэлы зал быў, і месца не хапала. І ён сказаў, што тое, што адрознівае ліцэістаў ад усіх астатніх, это тое, што яны ўмеюць, як ён паведаміў, сарадавацца. Так, радавацца поспехам, якія дасягаюць іх калегі, іх сябры, выпускнікі, іншыя ліцэісты. І это такая была, да пэўнай пары, даволі такая, не тое, што маналітная канструкцыя, адно хтосьці ідзе рознымі сцежкамі па свеце, але усе памятаюць тыя 2 гады, якія яны правялі у ліцэі, і шчыра радуюцца поспехам і ліцэя, і тых, хто там зараз вучыцца. І, напэўна, так можна паведаміць тое, што рабіла калісьці ліцэй такім унікальным. Памятаеце свой самы шчаслівы дзень у ліцэі? Не памятаю. Бо іх было так багата, і яны былі такія розныя, што вельмі цяжка вылучыць там. Я б мог сказаць, самы шчаслівы перыяд у ліцэі — это, адпаведна, 95-й год, са студзеня па чэрвень, калі мяне ў ліцэі не было, але ўсё, што было тады зроблена, ўсё дзякуючы ліцэю. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Калі ласка. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка нашай работы. Калі вам ёсць чым падзяліцца, то пішыце ўсё ў каментарах, а мы будзем чытаць і адказваць. Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя выпускі ТОК, а таксама падтрымлівайце нас рублём, калі у вас ёсць такая магчымасць. Мы будзем вельмі за гэта ўдзячныя. Зрабіць гэта можна па QR-кодзе на экране альбо па спасылках, перайшоўшы ў апісанні пад гэтым відэа. І дзякую вам вялікі, што вы з намі.